Вітаю всіх. Перевіряю гук, перевіряю наявність предпрогляду, який буде зависати сьогодні 100%. Вітаю всіх. Так, предпрогляд є, вітаю чат, бачу чат, бачу гук, усе на місці, ми будемо зараз починати. А сьогодні ми займаємося тим, що хутчэй за все скончуємо Стикса, третю частку. Вітаю, Тенчик, вітаночки. Скончуємо третю частку, я одразу буду починати. Ось, тут не особо потрібна ніяка уводна, як у адрознення від останніх наших гулянь, звичайно. Кінг-Конг ніякий. Ні, ми маленький гоблін, нас не бачно. Ось, гэта стелс. Вітаю, Регана. Сёння будем доскончивать. У нас агулам по сюжете, давайте короткую, паспрабую зрабіць кароткую уводную. Я там учора пабугруціў, але насамрэч трошки у нас інфармацыя ёсць, хаця бы новая, хоць якой. Мы, як мы уже ведалі, мы орк, які праходзіў калісьці рытуал, і дзякуючы гэтаму рытуалу мы зразумелі, што так-то ў прынцыпе істота, якая флакс, якая спрабуе захапіць нашае цела, мы можам злавіць яе ўнутры свайго, заключыць унутры свайго цела і адарваць яе поўнасцю ад сувязі з астатнім сусветам, ну па сутнасці забіць, як бы ў некаторым сэнсе. Ось, гэтым мы і займаемся. Мы збіраем трошки больш кварца, каб істота розум, скажем так, флакс, апынуўся ўнутры, а потым мы адарвалі яе ад рэшты зямлі. І ў выніку флакс загінае разам з намі, а мы, можа, нейкім цудам выжывем. Ну, прыкладна такі план. Так, добренько. Я сабраў там штуку одну, артефакты, а мне патрэбна яшчэ 3, так? Гарнизон и шляхта там на версии. Давайте вот так вылезем. Я здесь тут бачу фиолетовое штось, так? Тут было. Докладно, я бачу. Я не придумываю, чат. Я докладно не придумываю. Я упевнений, я бачу фиолетовое. На версии, у сенсі. Да не уже, куда я наподелся? Я был 100% упевнений, что на вось тут 10. Тут закрыто ўсё. Вось там ось наперадзе бачу. І гэта будзе наше захаванне дадатковае. Цудоўна. Можна было вылезці наверх ось так. Ну ладно. Мо у мяне знакі збілі? Не, вось гэтую штуку мелкую я шукаў. Так, мне здаецца няшмат перакласці файлы BSP у Крафер. Выбач, BSP, што гэта такое? Let's take a look. Так, нам патрэбна яшчэ вышэй. Ну, тады і будзем прасоўвацца вышэй. Я дзесьці бачыў нават там кварц, альбо штосьці такое, па якому можна залезці будзе. Вось тут, альбо... Карацей, дзесьці тут будем шукаць зараз. Вось оно. Вось па яму полезем. Добра. І ён... я наверх тут ніяк не вылезу, так? Слухайце, куды я тады прылезу, так? Што мне гэта дае? Тут ёсць... вы глядзіце, тут ёсць хуткае перасоўванне. Ну, штосьці. Так, пу-пу-пум. Ну, в принципе, ось так і залезем. Доўна. Забіць 3 ворагаў. Оп. Блин, меня амаль заўважылі. Закрыць гэтую лакацыю. Забіць 3 ворагаў, закрыць лакацыю. Ты на ўваходзе там? Оп. Есть.
Вітаю, Пробай. Это файлы з думкамі галоўных герояў і тэкста на кшталт вы паставілі лесвіцу, я не пайду туды і гэтак далей. Добра. Ну, гэта такое, тыпу. Не самае асноўнае сюжэтнае. Цікава. А чаму яны так называюцца? Ось, я просто, ну... я як бы ўсё перакладаю на свой, на балючае, на дыскалізм, і там не тое, каб ёсць такое абсалютна, там усе ўнутраныя думкі, яны ўнутраныя думкі. Вітаю, Пробай. Гэта фармат карт узроўняў. Окей. Так, добра, у нас ёсць хуткае перасоўванне зараз, якое, ну, не тое, каб крытычна было, таму што мы тут не збіраемся надоўга затрымлівацца. Я магу адразу наверх неяк трапіць, а? Оп. Ай-яй-яй. Так, давай, наверх. Оп. Мы можам яшчэ вось тут, там гарнізон дзесьці ёсць, і вось мы ў гэтай частцы можам падняцца. Давай, стыкс. Давай уверх. Ладно. Не хацеў доўга. На нашым узроўні шляхта дзесьці знаходзіцца вось гэтая. Оп. Збяромся яшчэ далей. Ну і нармальна мы амаль зрабілі. Амаль дабраліся. Тут не бачу нейкіх праходаў. Яны выкарыстоўвалі на движках гульняў Quake Open Source. Зразумеў. Я, можа, прапусціў. Я сказаў Source. Open Source, мне падаецца, я сказаў. Насамрэч, ніякі не Open Source. Так. Котов я не ведаю, чуеце, не чуеце на фоне. Хутчэй за ўсё чуеце. Так, шляхта тут. Мы, па сутнасці, зараз збіраем кварц, забіраем артефакты, якія дазволяць нам адкрыць праход далей. Вось такое прыкладна мы робім. І гэтыя артефакты, блин, я ў 11 метрах, але тут нейкая падстава. Штосьці і кроў яшчэ, альбо гэта вада. Добра, паблізу штосьці павінна быць. Давайте падгледзім. That vase is crucial. It opens the ambassador's cache. Tell me you found it. No, sir. We searched the library, no sign of it. But there's spilled Спецыяльная water ваза дзесьці ёсць, каб паставіць туды на пастамент, каб адчыніць Even сакрэтку. consider questioning the kitchen servants about this mess? No, sir. We didn't think they could be involved. They always know more than they say. I'll handle them. Secure the area. No one gets in or out. Understood, sir. We don't even know what this vase looks like. We could be digging through this place all day. Maybe not. Так. That last drunken feast, wouldn't be surprised if someone just pocketed it. Better. If the hand here's a Блін, їх шмат, а там нешта ляжыць яшчэ на этом самом. Again. Можете разыйсціся, калі ласка? Было бы файна. Так. Давайте я зраблю зараз такую штуку. Мне... Добра, ён перасоўваецца. Як часто ты перасоўваешся і куды? Я просто пазбаўлюся ад гэтых двух і буду вырашаць, падбяру гэтую фіолетавую просто хрень. Хаця, ведаеце што, мне падаецца, я небачнасцю тут лепей рада дам. Толькі няхай надыдзе і нармальна будзе. Таму што мне па сутнасці патрэбна адсюль выйсці з гэтага пакоя. Ну мне ж прыйдзецца вяртацца сюды. Не, давайте іх усё ж такі заб'ем. Блин, не то атрымалася. Блин, не на таго нацелілася гульня, і хоць я і цэліўся ў таго дальняга, ён чамусьці пераключыўся на бліжняга. Упс. Для перакладу файла BSP патрэбна праграма BSP Edit. Так, ну, а гэта фанацкая, альбо, тыпу, нешта такое агульнадаступнае? Vase looks like. We could be digging through this place all day. Maybe not. After that last drunken feast, wouldn't be surprised if someone just pocketed it. Better. And sure, If
the All hand staff here's a vase are is thoroughly missing, questioned we're to back gather patrolling the further slums. details Again. regarding this disappearance. All staff, huh? Let's start with the kitchen. They always know more than they're supposed to. I thought there was something. Тобі подався гук, мужик. Не було ніякого гуку. Probably Іди, not. іди, іди, іди. Я могу поверху ніяк завести, не? Балок ніяких не бачу. І він пойде до самого краю, так? Угу. І куди ти далі? Я просто бачу кров ніяку на землі. Бачите ось там ось далеко, у центрі залі. Я могу, конечно... А навошта мені замести? Куди він мені приведе? На кухню мені приведе? А, ну може бути для гэтага є в гэтым сенс. Ну-ка, ну-ка, куди ти вийдеш? Цікавий вибор, мужик. Давайте пойдем ось так, поверху. Альбо він мене чекати зараз яще буде. І він передумав? Передумав. Кухня отрымливается ось тут. Под нами. Зараз. Оп. Там мали спалились. Захование. И хотелось бы, конечно, иметь выход некий вниз. Не будем мне ніякого выхода вниз. Тогда и придется падать тут, правильно. Выбор невеликий у меня. Ладно, не, пойдем назад. Раз в окно. Оп. У гэтага чела бурштин был. Чекаем. 40 стримов стрейк. Упс. Here, a goblin. Ну, цудовно. That one. Знову крюк з себе витягуєш башним стіксом. Так. Ну, я доб'ю. Я думаю, я докладно буду його проходити, неважно що. Я вже просто ждаю як мога худшей. Тобто я вже просто скіпаю некоторі штуки, особисто не шукаю ніякі секреточки, нічого такого, тому що секреточки від головного квесту відрізняються ніяк. Тобто, ну, це... Альбо додаткових Time квестів to ніяк. take a closer look. Так, а я могу ось так провалиться просто, правильно? Так, могу тут. Так, ну давай, Стикс. Опа. Бачите? Спустились на поверх ниже. Просто в окно. Кто кого яшчэ даб'е? Не, я учора разлаваўся, што... Ну, мне, я кажу, у меня не настрой быў такі сабе, і там яшчэ є Стикс, які не вельмі штосьці дае мне наверх дабіў мяне. Nothing unusual per se. Someone did wander around the library and the throne room, though, but he wasn't more dangerous than sober. A nobleman. Didn't catch his name. Good. I'll question the court. Ну і кридно, бо любим Стикса. Так, ну мені за Стикса кридно, щиро. Такое ще почуття. Okay, let's see. Seems a gentleman spilled wine near the throne. Oh, how noble. Blah, blah. Please send someone to clean promptly. Yeah, you bet. Так, там чел прибирається.
Усё, мы каля трона, і там нешта і віно пралілі, і перакарнулі, і вось ваза падаецца тая, якая нам патрэбна, яна вось там і знаходзіцца. Оп. Бурштына. Ляснем. Looks like that vase was used as a wine glass. Jarek was right. Those guests were hammered. Now, let's see if this vase works as well as a key as it did as a glass. Зараз пытанне толькі, як забрацца наверх, калі мы... Ну, нам паверху было комфортна перасоўвацца, а зараз наверх пралезці гэта пытанне. Пум-пум-пум. Будем шукаць шлях наверх. Я тут яшчэ не быў. Мне падаецца, вось тут я і забяруся. Не? Тут выглядае, як быццам бы як гарнізон сумяшчоны з... Ну, гэтымі... О, вось там можна залезці. Зараз гэты ахоўнік нам толькі перашкаджае, адзін мінус. Я ждаю, каб ён падышоў бліжэй. А, цудоўна, ён тут той бок пойдзе. Ну, вось ты туды ідзе. Ладно, яму пашчасціла, што ён мяне заўважыў трохі. Таму што калі б не гэта, я б яго забіваў ужо. Каб не перашкаджаў. Вось тут. І мне патрэбна яшчэ вышэй, я па гэтаму кварцу, які вырас на сценах, я па яму забяруся. Так. Акенак няма ніякіх удалых? Няма. Магчыма, гэта вецер, слухай, я кажу, гэта, тыпу, шмат чаго можна выбачыць гэтай гульні, але, тыпу, гэта, ну, то, што ты пералічваеш, гэта проста падлівае яшчэ дадатковых мінусаў. Тыпу, часта, папярэднія часткі часта рабілі так, што, ну, ахоўнікі не глядзелі напрямую на прадметы, яны маглі і не заўважыць, тыпу, што ён знік, таму што яны прям на іх не глядзяць. Але, ну, ты як бы краў за іх з-пад носа, такое было, і ты адчуваў сябе трошкі, ну, такім чыцерам, так? Вось, тое, што, ну, ты як бы парушае імерсіўнасць у гульні. Тое, што з-пад носа крадзеш, а яны не рэагуюць. Але ты такі, ну, танны бюджэт, нізкі бюджэт, і як бы ок, і невялічкія лакацыі, і гэта не так часта адбываецца. Зараз гэта абавязковая частка. Альбо ты забіваеш персонажа, які глядзіць на штуку, альбо ты просто, ну, ты прыкідваешся, што так і патрэбна. Ну, тыпу, што яны ўсе прыкідваюцца, што так і патрэбна. Раздражняе люта. Праз гэта школа я не магу так? Вось, так што гэта толькі мелка, гэта наша штука, якая раздражняе, але іх шмат. Так, дайце-ка. Прыбяру паведамленькі свае. Так, не канцоўка, я ж кажу, сярэдзіна, толькі завязка была. Ну, блин, тут завязка, я ж упэўнены, што гэта будзе канцоўка. І атрымліваецца завязка, самае крыўднае, што завязка-то вось яна адбылася, і зараз жа ўсё і скончыцца. Зараз уся гульня і скончыцца, то бок у нас толькі пачаўся хоць і нейкі сюжэт, і ўсё, і канец. Хованка. Finally. I hope it was worth the hassle. I'm really not a fan of the open skies. Так, ёсць яшчэ адзін, і астаўся апошні. Мне падабаецца, што мы проста ўзялі праз вакенцы такія хоп і праляцелі. Так. А гэтым разам яны яшчэ недзе згубілі сцэнарыста. Ну, моя самая асноўная праблема, за якой усё проста развальваецца, гэта па сутнасці па адчуваннях адсутнасць сцэнарыста. Адзінае, што мы робім у гульні, усе квесты звязаныя з тым, што мы збіраем кварц. Усё, гэта ўсё, што вы робіце ўсю гульню. Ну, так, вы збіраеце дадатковыя прадметы па дадатковых квестах, які раздражняюць не менш, але яны не маюць ніякай сэнсоўнай нагрузкі. Абсолютно. То бок яны не расказваюць гісторыю, яны нават лініва названыя, гэтыя квесты дадатковыя. Яны называюцца вось згубленыя руны Туркойз Дон, ну, карцей оркаў, згубленыя руны оркаў 4. Там быў квест 1, квест 2, квест 3 і квест 4, на тое, каб руны сабраць. Былі артефакты ад Хелідрін. 1, 2, 3, 4, 5. То бок вось так. Там быў яшчэ нейкі, там, сабраць кварц, 1, 2, 3, 4, 5. Ачмурэнна проста. Прям... Якім квантавым прарывам тлумачыцца тое, што нам патрэбны прадмет недзе з'явіўся, трэба пачуць пра яго ў размове. Зараз я канкрэтна на гэтую сітуацыю не вельмі прыкладаецца, тут нармальна. Мы схаваліся мы там наверсе знайшлі, і мы ведалі, у якіх пакоях нам шукаць. Мы знайшлі падазроную пастамент, куды штосьці павінна падысці. І потым чэлы ўнутры вежы, ну, тыпу, там мы падслухалі размову, якія кажуць, што, тыпу, о, блин,
мы павінны знайсці нейкую, яны шукаюць нейкую вазу, і мы самі адправіліся за адным чэлам, які пайшоў ну, шукаць і разбірацца, дзе гэтая ваза. І па яго слідах мы па сутнасці на яе выйшлі і забралі яе. Ось такая прыкладна штука. Гэта хованка аднаго з шляхціцаў. Something there? Something wrong? Опанькі, тут нейкія гэты самыя. А я магу неяк залезці? Something there? What the shit? Ну вы бачыце. Ну я гоблін, ну і што? Што мне падабаецца? Hey, I'm on it. send someone to check that out. Here, a goblin. Goblin, get it! Someone, go search there. Ну ось так прыкладна будзем, карацей, просто ў экшн гуляць, каб як мага хутчэй, каб не расцягваць гэта ў часе. Таму што мне на вяроўку не атрымалася з 20-го раза заскочыць. Няхай бегаюць, пакуль супакоіцца, я чатку пачытаю. Маглі назваць 1, 2, 3, 5, 6. Так, каб шукалі 4-го. Угу. Can't have gone too far. Ну, карацей, накручваць можна і накруціць, але, ну, як бы, каб вы разумелі, моя асноўная прэтэнзія гэта тое, што павінна быць у гэтай у гульні пра стыкса, тое, што абавязкова проста з-за чаго увогуле, тыпу, без жартикаў бясконцых стыкса. Тыпу, калі я вам запушчу першага другога стыкса, я буду сядзець і адпачываць і кайфаваць. Вось у чым прыкалдэс. Таму што там нешта фіолетавае, і гэта штосьці фіолетавае, гэта ў нас што? Гэта нам спатрэбіцца дакладна, таму што яно, ну, бачна, што яно спатрэбіцца прям па гэтай хрэні. Гульня, чаму ты не выконваеш свае ж парады? Зараз мы забяром вось гэтае кола незразумелае. Яшчэ пазбіраем рознага рыштунку. Ну, нармальна. Подсобраліся. Вось, і атрымліваецца, што як бы калі я запушчу іншую частку якую, першую, другую, то я буду кайфаваць, таму што стыкса будзе шмат, ён будзе жартаваць, ён будзе ламаць 4-ю сцену, ён будзе прысутнічаць, яго будзе шмат. Так. Тое, што весела у стыксе, гэта сам стыкс і сюжэт. У першай частцы ачмарэнны сюжэт мне вельмі спадабаўся. У другой папрасцей, але там ідзе больш на такую палітычную, там нейкія разборкі, і ты такі, блін, а што? Ну, тыпу, а што будзе далей? Трэця частка такая, не было другой часткі, я хоць і працягваю гульню роўна з таго моманту, калі у вас другая частка скончылася, таму што паміж першай і другой прайшло пэўная там невядомая колькасць часу, а паміж другой і трэцяй, ну, тыпу, прям адразу яна адбываецца. Прям катсцэна ў катсцэну, па сутнасці, сутыкаецца. Няма там нічога такога, просто надсутнічае. Это не важно. Тыпу, ведаеце, што падзеі другой часткі, вось там як мы палітычныя разборкі накручвалі, гэта ўсё не важно ўжо стала. Мы просто забудзем пра гэта і ўсё. Шукай тэрыторыю, і вось яшчэ адзін ёсць. Цікава. Я там праз верх, я думаю, магу пралезці, так? Блин, ну амаль. Калі я даскачу. Мы можем, можа быць, праз гэтае в акно пралезці. Так. Адзінае, што я зараз агрэсіўна карыстаўся бурштаном, і ён падскончыўся. Зараз 2 штукі зробім. У яго там ёсць розныя прыблуды. Давайте уронім на яго платформу. На здоровяка. Чел збег наверх и боится. Каб ён на усялякі не пабег кому-нибудь, так он побяжыць шукаць кого-нибудь. Няхай бяжыць. Позбираем предметы. Оп. Ён папярэдзіў ахову.
але пайшоў у іншую напрамку, каб вы разумелі. То бок ён такі: "О, блін, ты мне сказаў, што там кагосьці забылі". Абсурдная сітуацыя, бачце? Чел прыбег, папярэдзіў ахоўніка, ну, тыпу, цывільны. Папярэдзіў ахоўніка, што, блін, там хтосьці, штосьці там забілі, кашмар, ідзі разбярыся. І гэты здаравяк, карацей, у сваім пакоі, у які забег гэты чел. You must be hiding somewhere. Ён у ім пачынае шукаць, тыпу, таго, хто, ну, забойцу. Ачмурена, так? Ну, набор, ладно, ну, гэта просто ўсё разам збіраецца ў одну вялікую такую карціну, то бок адсутнасць сюжэта, ладно, калі б геймплей быў прям ідэальна, ну, зроблены. Увогуле тады бы зніклі прэтэнзіі такія, ну, ладно. Просто вы павінны мяне былі папярэдзіць у гульню, якая звычайна зарыентавана на персанажа, аднаго нават. Зараз ужо на яго не зарыентавана, вось такое. Так, вось туды мне патрэбна. Можна я неяк пранікну, а? Вось гэтую можна адрамантаваць, я якраз такі гэта зрабіў. Там зверху можна пралезці справа. Я бачыў акеначкі. На тых стрымах кайфаваў. Так, і я ўпэўнены, што гэта не маё нейкі такой, тыпу, неўдалы настрой нейкі. Я ўпэўнены, што калі я просто возьму і прям зараз я запушчу, то я буду прям вялікая розніца для мяне будзе. Таму што будзе весела. Мне будзе, Стыкс мяне будзе заўсёды нагадваць, чаму ён такі прыкалдэсны. Вось. Ну і так, дарэчы, у папярэдніх частках была адна з... Вы, па сутнасці, за адзін узровень можете атрымаць 3 медалі. Одна медаль за хуткасць выканання, одна медаль за што вы не паднялі ні адной трывогі, і одна медаль за тое, што нікога не забілі. То бок, калі вы праходзіце павольненька і асцярожна, вы забіраеце 2 медалькі з 3. Яны неабходны ресурс для вашага паляпшэння. Ну, каб вы разумелі, наколькі гэта важна было ціха праходзіць. І гэта было лагічна ў свеце Стыкса, таму што ты маленькі гоблін і даволі слабы. Ну, тыпу, ты... Чел, не желаешь проверить тело? Дякую. Есть. What's this note? A thief tried to break in here before me? He messed with the mechanism. And now the gate's stuck tight. I locked him in the basement. Maybe Ну, мы знайшлі неабходныя прадметы заранее, што цудоўна, і зараз мы рычагамі за гэтым і скарыстаемся. Так. Было ж такое, што ты казаў нешта накшталт. Мне падаецца, патрэбны нам персанаж ці прадмет у тым пакоі. Мы там ужо былі, яго там не было. Але вось цяпер мы пачулі пра яго ў размове, ён мусіў там заспаўніць. Вось гэта так было. Тут быў такі момант. Так. Ну, я падумаў, ты зараз прыкладаеш да вось гэтага моманту канкрэтна, да вазы. Але у нас быў раней момант у гісторыі, калі я стаяў, заходзіў у пакой, і потым, калі я зайшоў, ну, тыпу, не трыгернуў квест, я шукаў прадмет, які, ну, я побачыў, што мне патрэбны прадмет. Але мне патрэбна было затрыгерыць пэўны дыялог, зайти ў пэўны пакой, затрыгерыць дыялог, і толькі тады з'яўляецца прадмет, які я шукаў, можа быць, гадзіну. Я гадзіну шукаў прадмет, які я ўжо прайшоў міма яго, і я ўпэўнены, яго там не было. Прям 100% не было ў тым месцы, дзе я быў. Таму што я б шукаў літаральна ўсе пакоі. Ну і вось, карацей, маем, што маем. Так, актываваць засталося толькі. Мы ўсе 3 забралі. Ну, давайте тады просто праляцімся тут. А ён так нізка, таму што... Я ўжо забыўся, чаму ён там так нізка. Я магу там ніжэй неяк пралезці? Ладно, дзіўна. Быў ахоўнік, няма ахоўніка. Як туды ўніз? Я думаю, што мы трапім уніз праз верх. Класіка, правильно? Так, мы амаль на месцы. Так, а чаму я... Блін, я не памятаю, а чаму так нізка?
Ти просто ході да пошукай. А, усё пам'ятаю, ось вона заля гэтая, так? Мне тут патрэбна актываваць. Guess I'm just seeing things. А, нават яшчэ ніжэй. Яшчэ ніжэй. А тут адсюль можна трапіць яшчэ ніжэй? Альбо мне патрэбна выйсці на вуліцу і адтуль неяк спусціцца. Это было на папярэднім стрыме і ўсё як у тумане, я памятаю. Можа мне просто ўніз, тыпу, схадзіць. Я магу неяк? А, дакладна, мне прасцей будзе просто праз галоўны праход пралезці зноў. Калі б ведаў, я адразу бы скочыў сюды. Ну так, тут хапае, і як бы з таго, што дагэтуль узроўні былі не адкрытыя, а лінейныя, яны былі лепей... Яны як бы і так неблага прадуманыя. Finally open. Узроўні прадуманы добра. Вось калі ідзе ўсё, што датычыцца да сюжэта нейкіх там канкрэтных штук. А, вось ён, крышталік. Не пачне па мне страляць, як папярэднія? Дарэчы, была ў другой частцы даволі часта былі сегменты з пазламі. Тыпу, просто пазл, вось як зараз. У гэтай гульні гэта першы пазл, па-мойму. Я магу памыляцца? А, не, ладно, у выпрабаванні оркаў было. То бок, па сутнасці, у нас пайшло штосьці толькі ў канцы гульні. Я просто магу, мне падаецца, скіпнуць гэта ўсё, таму што там унізе можна зачапіцца. Альбо як? Як гэта працуе? Нашкрябана. Прямо да зоркі, потым направа, да упора, потым зноў да зоркі, і там у цэнтры... Я прыкладна запомніў. Хтось спрабаваў ужо скрасці. Так, ось так. Потым направа. Потым сюды. Потым раз, два, три. Потым сюды. Потым сюды. Раз, два, три. Раз, два, 3, 4. І тут патрэбна згарнуць. Оп. І вось тут там замытая тэрыторыя. Направа крыжык указаны. Таму просто прямо. Тут я магу даскочыць. Вось і пазл. Можна сюль выбрацца просто. А, вось там бачу. Магчымасць вярнуцца. Fuck this. Goblins aren't meant to fly. Вось і ўсё. Мы разабраліся з кварцам на гэтай лакацыі. Ідзем да оркаў. О, катсцэнкі пайшлі. Рэальна яны зрабілі пачатак і канец гульні. Усё, што ўсярэдзіне было выкінута нахрен. О, вітаю. Гэта персонаж, які з'явіўся адзін раз. Sure, Donovan. I'll get someone to clean it up. You don't have to ask. Exactly. So I'm not asking. Always taking me for granted. Вось гэты чэл чарнаскуры, ну вось гэта злева як рыцар, рыцар-здраннік. Ён адзін раз з'явіўся ў гісторыі. І у нас не было ніводнай сцэны, катсцэны з ім. Ён просто з'явіўся, тыпу чэл просто стаяў, мы паразмаўлялі, две рэплікі перакінулі, канец. You never have to thank us, Hal. But it feels nice to not be taken for granted. Don't make it another decade before we see you again, all right? І ён не выканаў ніякай ролі зараз у гэтай катсцэне, каб вы Make it a разумелі. social call next time. Ён не выканаў ніякай сюжэтнай ролі за ўсю гульню. Let's go. Абсалютна. Ён заявіўся ў гэтай катсцэне, ён у гэтай катсцэне не патрэбны. Ён не... Гэта я ведаю, што нікуды не правядзе. Таму што ён сказаў, ну, такое да пабачэння, па сутнасці. Вось яго сюжэтная лінія. Ён з'явіўся адзін раз, з'явіўся другі раз, сказаў да пабачэння і сышоў. Вось яго нагрузка сюжэтная. Done.
Let's get back to the Калі бы гэта была Zeppelin and keep быў moving. нейкі тыпу круты твор, ну тыпу прям прапрацаваны сцэнарыстам твор, гэта была бы важная сцэна, тыпу, ну гэта было бы завяршэнне нейкай гісторыі паміж імі, паміж Хеледрин і вось гэтым чэлам. Такое адчуванне, што сцэнарыст просто сышоў са студыі ў сярэдзіне працы. Я не ведаю, ну гэта прям вельмі заўважна. І зроблена пачатак і канец. Тыпу катсцэнкі ёсць, плюс-мінус катсцэнкі ідуць у канцы і ў пачатку. У сярэдзіне выкінулі цэнтр сюжэта, самае ядро. Это могла быть непасрэдна Ганна альбо Джарак. Так, ты маеш рацыю. Джарак увогуле бы лёгка... Джарак ідэальны персонаж, які можа быць Deus Ex Machina, вось гэтая штука, якая просто з'яўляецца з ніадкуль Джарак заўсёды і выконвае нейкую задачу, якая стыксу было бы дрэнна, і ты можаш заўсёды разлічваць, што гэта будзе Джарак, хто выратуе. І вось тут было бы, ведаеце, і вось тут-то праца сцэнарыста была бы ў тым, каб зрабіць так, што Джараку патрэбна дапамога. Джарак мае праблему, якую не можа вырашыць, таму што Джарак ультыматыўная зараз зброя абсалютна. Вось, заўсёды пытанне, чаму гэта робіць Джарак, а не стыкс увогуле. Навошта нам стыкс, калі ёсць Джарак? Просто Джарак, ну, тыпу, трохі сам па сабе, і яму пофіг, так? А тут можна было бы развіць типу сюжэтныя адносіны Джарака і стыкса, і абодва пафігісты, і яны могуць паладзіць плюс-мінус. Вось. Па якой па нагодзе спаці сабралося, яны ўсе тут не патрэбныя. Ну тыпу мы увогуле цалкам тут спрабуем якраз такі спыніць знішчэнне сусвета кварцам. Ну глобальна, калі казаць. Але ёсць супраціўленне, мэты якога я не разумею, супраць чаго яны супраціўляюцца, я не разумею, і ну там можа быць дзесьці пракідвалася, але яно настолькі на фоне ідзе, што, ну, я выбачаюся, просто калі я бывае такое, што на катсцэнах я пераключаюся на 2 секунды асабіста ў гэтай гульні, я пераключаюся на чат, каб зразумець хаця бы колькі паведамленняў новых з'явілася. Але гэта значыць, што я прапускаю нават тыя кавалачкі, маленькія супер-мікра кавалачкі сюжэту, якія павінны быць як бы цэнтрам гісторыі. Кожная з іх можа быць асабістай гісторыяй, тыпу супраціўленне супраць не ведаю чагосьці. З гэтага пачыналася гісторыя, я думаў, гэта будзе асноўнай тэмай. Гэта не з'явілася асноўнай тэмай, асноўнай тэмай гульні гэта з'яўляецца кварц, але гэта як бы фейл сцэнарыста, што мы так і не разумеем. Я не разумею, якая асноўная тэма гульні. Я не разумею, канцоўка будзе сюрпрызам. Канцоўка будзе лутбоксам, які я не буду чакаць, што ў ім адбудзецца, таму што просто невядома, пра што сюжэт. Мы тут скрыншотаў нарабілі трошкі. Чатик, я зараз раблю кароткі перапынак, хутка паем, прям хутенька, і мы выбіраемся са сцяны, мы не будзем рабіць дадатковы квест, таму што расцягваюць геймплей на 5-6 гадзін, там, на 10 гадзін. Я думаю, што дадатковага контенту мы рабілі на гадзін 10-12, прыкладна так. Добра. Я зараз сама хутенька паем, і мы працягнем. Добра?
Still there? Я вярнуўся. Можа, гэтая частка планавалася як філер, такое магчыма, але ведаючы студыю, хутчэй не. У іх не той, каб шмат бюджэтам. І гэта, можна сказаць, іх адзіная серыя, якую яны робяць для сябе. Яны робяць гульні на заказ. Ну, я ўжо апісваў гэта. Калі паглядзець Cyanide Studio, у іх ёсць Blood Bowl серыя, ну там 1-2 часткі, можа быць. І вось серыя Стыкса, можна сказаць, і ўсё. Астатнія гульні, якія яны рабілі, гэта розныя сімулятары, там розныя штукі, яны рабілі для іншых студый, як бы, просто пад заказ, то бок паблішер шукае падрядчыка, які выканае гэтую задачу. І Cyanide Studio тут з'яўляецца і выконвае для іх там футбольны сімулятар, напрыклад, нейкі. Ось, і гэта досвед, які ў іх ёсць у геймдэве, і ў іх ёсць свая серыя, як бы, якая просто на якую грошай звычайна іх не хапае. Вось. І тут за, вось, типу, 10 гадоў яны накапілі сабе грошай на новую частку, каб сабраць яе, вось яны робяць. Яны зрабілі яе, можа быць, амбіцыі занадта вялікія былі, і нерэалізаваныя амбіцыі тут бачныя. Ну, нешта такое, типу, гульня прадзёбаных магчымасцяў і нерэалізаваных амбіцый, мне падаецца. Таму што яны хацелі зрабіць больш, але ў выніку бюджэта не хапіла. Лепей бы яны рабілі поўнасцю скончанымі блокамі, актамі, то бок, ну, поўнасцю, типу, акт першы, і яны, типу, зрабілі гісторыю поўнасцю закрытыя. Я, дарэчы, калі задумацца, сцэнарыст, я думаю, не звольніўся. Можа быць, просто на рэалізацыю задумак, і так, як яны хацелі гэта зрабіць, грошай не хапіла. Вось гэта вельмі верагодна. Карацей, думка такая, што мне падаецца, што адбылося, насамрэч, што адбылося. Зноў жа, гэта здагадкі, гэта нічога такога, няма нейкіх гарантый, што гэта сапраўды так. Але мне падаецца, што яны планавалі, шмат чаго ўклалі, а ў выніку катсцэны яны, типу, максімальна не пашыралі. Хаця, калі бы яны зрабілі, як у першай частцы, катсцэны літаральна вось гэтымі слайд-шоу, так, ну, то бок, ведаеце, гэта фармат, калі у вас прыгожыя малюнкі, яны просто дынамічна змяняюцца, але і мінімум рухаў. Нават гэта лепей распавядае сюжэт. Ці бачыў я ролик? Ролик я сам не бачыў, але я бачыў увесь інтэрнэт гудзіць пра гэта. Маё меркаванне гэта срань. Кароткія змест, вось я адразу табе выдаў. Маё кароткае меркаванне срань гэта.
Коміксы якія. Так, нават калі б гэта у фармаце комікса, то бок, калі б яны зрабілі катсцэны, то бок сэканомілі. Калі б яны эканомілі, я думаю, ўсё бы атрымалася. Альбо рабілі бы, тыпу, акт 1, які поўнасцю ў сабе ўнутры працуе. Блин, не халер тут разраслося. То бок яны рабілі рознае, шмат чаго. Яны спрабавалі паспець паўсюль. Мне падаецца, яны ўзялі занадта вялікі кавалак, вось і ўсё. Іх асноўная праблема, што яны занадта карацей узяліся за гэту гульню. Тыпу яны думалі, што іх хопіць прям, да мы зараз зробім, блин, усё, і вось у выніку не зрабілася ні халеры. Пачування. Адзіна добра зробленая гэта дызайн у лакацыі. Можа быць, яны з гэтага і пачалі ўвогуле ўсё. Яны, можа быць, пачалі проста з узроўняў і зрабілі ўзроўні, але яны не напоўнілі, яны напоўнілі іх ворагамі, напоўнілі тым, як перасоўцы, не напоўнілі, не хапіла ад грошай напоўніць сюжэтам. Вось. Што, як бы, нармальна ў такіх гульнях, таму што сюжэт кладзецца наверх. Проста без яго гэта не гісторыя. Ідзем на тэрыторыю оркаў, і гэта будзе апошняя тэрыторыя. Я так разумею, потым будзе нейкі ўзровень для завяршэння гісторыі. А дзе знаходзіцца? Хаця б прыблізна. Мне падказваюць, што вось тут. Таму што вось гэтыя красивыя, прыгожанькія вось гэтыя пераходы, кат-сцэны, яны ўсё гэта рабілі, анімацыі гэты прапрацоўвалі. А там, дзе гэта важна, яны забыліся, што важна ў гісторыі. Гэта гісторыя. Гісторыя як бы ёсць. Яна як бы ёсць. Проста яна настолькі слаба звязаная і перабіваецца такімі здаравеннымі гульнявымі сегментамі, што я чалавек, які звычайна памятае рандомныя абсалютна факты ў гульні і уважліва як бы іх праходзіць, у адрозненне нейкага сярэднестатыстычнага там гульца, так, якому цікава сачыць за гісторыю. Мне складана за ёй сачыць. Калі мне складана сачыць за гісторыю, то гэта кабзда, гэта праблема гісторыі ўжо. Для мяне гэта рэальны паказнік. Калі я губляюся, я не ведаю. Ну, то бок я мог прапусціць нейкі там мелкі момант, нейкую незаўважную штуку, але проста калі я пачынаю не заўважаць дэталі, то гэта большасць гульцоў у сусвеце не заўважыць. Яны ўсё гэта працягваюць. Это значит, незразумела, на кого тады разлічана. Опанькі, руна. Просто за таго, што мімо праходзім. Руна літаральна тут паблізу. Чакаю, калі гэта ахоўнік адыдзе. They just brought up what Ren wanted me to track down. I think I saw something. Ну. Я нават місію дадатково виконав, просто так, випадково. Probably nothing. Так, добре. Що за руна хоча б? Гэта была апошняя руна. Нічого такого. Забойство ворога адвяртае трошки бурштына. Можем, до речі, взяти собі, тому що нам зараз пошук рун не патрэбны. Ось, руны не патрэбны, мы можем спокойно переключиться. Забойство ворога дае нам трошки бурштына. Няхай будзе. Мне патрэбна выбирацца адсюль. Мне патрэбна куды? Куды там наш компас показывае? Ось у тым напрамку. Досягнуть той локацыі. Добра. Туды і пойдзем. Давай, до ветра. Оп. У іх усе грошы на Blood Bowl 3 пайшлі, а Styx так нарэшті зрабілі. Ну, я скажу, што не, наадварот, типу, яны спрабавалі адчуванне, што О, блин, это ўсё ворагі. Яны ўжо захапілі нават, людзі захапілі нават гэту лакацыю.
Нягледзячы на тое, што я зрабіў шмат для таго, каб оркі атрымалі перавагу. Я думаю, што яны планавалі, што лакацыі будуць змяняцца ў залежнасці ад таго, што я зрабіў, не зрабіў. А вот такое, але я думаю, што гэта было дадатковае, тыпу, атрымаецца, не атрымаецца. Давайте дабяромся, няхай яны прагавораць свае рэплікі. The old chief is in custody, sir. Only the artifact is still at large. Блін, не атрымалася. Ух-та. Я... Зараз мяне заб'юць, так? Трэба пазбавіцца ад 8 ворагаў. Галоўнае ад здаравеннага пазбавіцца. Блін, ён сышоў. А што калі я кінуў бутэлечку? Галоўнае, каб здаравяк зайшоў пад хрень гэтую. Залічыць? Залічыла. Цудоўна. Everyone, take a look this way. What the? An intruder! Блін. Добра, не тое. Зараз паспрабуем па новай. Блін, я толькі напужаў іх і ўсё, так? Куды яны разбегліся-то? You call yourselves the Inquisition, the so-called elite? You have no honor. Shut up, monster! You'll die here. Your blood will drown your name. Блін. Оп, ось так. Мінус орк. Do we have here? Просто ад оркаў патрэбна пазбавіцца, якія, ну, на баку інквізіцыі, ад гэтых оркаў трэба пазбавіцца, бо я іх так проста не заб'ю. Ад людзей яшчэ магу. З людзьмі я яшчэ рады дам. Where is it? Tear me apart. I'm not saying shit. Good. I'll feed your heart to the fire while your swamp screams. Так, а гэты орк туды пабег. Ды божухна. Я просто дрэнна пачаў, і у меня аўтазахаванне ў дрэнным месцы ў выніку. Я прадзяўбаў адну з такіх штук, якія магу скідваць, просто выпадкова не тую кнопку націснуў. І мяне аўтазахавала роўна ў гэты момант адразу. Дзякуй вялікі гульне. Ён прям прабягаць будзе? Мне кожны раз прыйдзецца разлічваць, што ён прабяжыць? Так, мінус орк яшчэ. У мяне былі міны. Магу вось так кінуць? Неяк. А, я толькі трохі кінуў. Вось зараз, калі бы яна была, я бы здаравіка гэтага прыбіў, але не магу. Ну, тыпу, гэта ўжо немагчыма. Опанькі. Так. А чму рано? Не дацягнуўся. Амаль помер. Мінус яшчэ адзін. І ты нават не паварушышся? Ты тыпу не заўважыў. Ладно. Давайте тады... Яшчэ адна міна. І мне патрэбна бутэлька. Ідзі правер. Оп, мінус. Цудоўна. Вось гэта, падаецца, яго можна просто ўзяць і забіць. Мне падаецца, я зламаў ім трошкі пасфандінг, яны павінны былі спакойна хадзіць, але я зламаў з-за таго, што я ўпаў. Ну, тыпу, тады ўраніў штуку.
Мінус яшчэ один. Засталося двое. Один з іх здаравяк. Якога я не ведаю, як мне забіць. Типу, толькі ў адкрытай бойцы атрымліваецца. Альбо мінамі яшчэ. Калі я міны магу яшчэ зрабіць. Мне хапае на іх. Раз, два, две міны. Бурштыны яшчэ трошки. Бурштын патрэбней. Блин. Гу. Амаль разбіўся. Вось бачыце, які нервовы? Я буду допроходзіць? Не, гэта без пытання. Я ожидаю ўжо, каб я мог дакладна сказаць, як чалавек, типу, які атрымліваецца, прайшоў усе 3 часткі, я магу тады сказаць дакладна, што гэтая частка лута. Ну, типу, я ожидаю для аб'ектыўнасці. Таму што па адчуваннях яны уклалі бюджэт. Блин. Вось тут покладу. Ось так. Па адчуваннях яны, у іх проста не хапіла бюджэту. Занадта вялікі кавалак вырашылі ўзяць, занадта вялікі сусвет, занадта шмат чаго яны спрабавалі зрабіць. І не сканцэнтраваліся на тым, на чым варта было. Яны сканцэнтраваліся на колькасці і адразу замахнуліся на колькасць, замест таго, каб рабіць па кавалках, якія яны рэальна могуць зрабіць. І спыніцца тады, калі яны, ну, могуць спыніцца. Ось апошні чал. І мы вызвалілі апошнюю вось гэтую абарону оркаў. Яны тут у сваіх ж дамах просто па сутнасці закрыліся і ўсё, і больш нічога не маглі зрабіць. Вось он лідар оркаў. Thank you for your help, Styx. But we're stuck without the artifact. We need it fast if we're to open the door and perform the ritual. Any idea where I can find it? Head to the Inquisition main ship. They may have intercepted our best warrior with the artifact. Yeah, I doubt any orc could just slip past unnoticed. But I'll make sure it gets done. Добре, вирятувати чела і забрати артефакт. Де воно показує мені? Ось там. Тыкать и отлетать наверх. На жаль, на здоровяках... ну, на здоровенах можна, просто гэта вельмі доўга. Ну, я не жадаю затрымлівацца, тым больш, што рэсурсы мне не тое, каб зараз патрэбна агулам. Ось, застался я таксама не переживаю, і... Сам можна просто рушити наперед. А? Я не бачу ніякага корабля гэтага самого. Зноў баг, мне метка абыдзе просто поставлена. Вось он там здаравенны просто вісіць у паветры. Я да яго ніяк па-іншаму не дабяруся, акрамя як знізу. Оп. Інквізіцыя. Я бачу фіолетовенькае нешта. Але мы нават за тым асабіста паляваць не будзем. Of course it's locked. The key's got to be around here somewhere. Так, дзесьці ключ павінен быць. Шукаем. Ось там подсказка есть. Okay, so what do we have here? Final phase initiated. Orc artifact locked in containment cage. 2 of our high-ranking officers each carry a copy of the key to the containment cage. The orc problem will be resolved shortly. All right, let's find these 2 high-ranking officers before these bastards finish the job. Добра. Знайсці саме галоўны тут офіцеру, забраць іх ключы. Можа быць, пазбавіцца ад іх нават. Вось я тут вяровачкі шукаў. Так. We'll be loading the artifact at the attack site shortly, my lord. The assault on the last village should be finished by now. Are we ready to move? The gondolas are prepared.
We're just waiting on the signal. Perfect. All the pieces are falling into place. А? И мне не... Добро, ладно. Есть еще некий способ хутенько подняться. Ой. Ну, стыкс сдалась. Ну, стыкс. Твою ж холеру. Так. Символь там далеко знаходится. Это мы отсюда кварц, по-моему, скрали ранее. Опа. Що вони там шукають? Кого вони там шукають? Гобліна, може бути, шукають? Зовсім ляснулися. Так. Тут напереди есть амулетик, я его заберу. Просто потому что могу. Зламаю баллисту. Так само тому, что могу. Ніякої більш мотивації нема. Необходності у гэтым нема, просто отсутствующая. Оп. Так. Что мы можем яшчэ? Не падаецца, альбо вось гэты па цэнтру, які ходзіць, ён мае ключ. Альбо мне падаецца. Я могу... Просто яго я дакладна забіць не то, як моцна магу. Так, мне падаецца ў яго. О, не кажыце мне, што вы наверх яшчэ пойдзеце зараз. Так, это ключ у яго падаецца. Так ось дзіўна тырчыць. Позбавимся от тела. Таго забивать не будем офицера, просто скрадем ключ. Так, это ключ. Минус. Мне падаецца, у першай частцы яны хаця бы азіраліся назад, і типу у першай другой частцы яны хаця бы азіраліся назад, такі, блин, у меня рэч знікла, маглі нават трошки пахадзіць, там пашукаць, блин, дзе яго браніў, там, ну, хаця бы трошки некага движа. Зараз яны абсалютна пофіг. Прадметы навокал знікаюць, людзі знікаюць. Гэта і раней як было заўважна. Дарэчы, людзі знікаюць не поўнасцю, бачыце, он просто небачным стаў. І гульня ўсё яшчэ ведае, што там знаходзіцца цела яго. Просто таму што яны неяк не пафіксілі рацей. No, not higher. Опаньки. Time to head back to the village and get that quartz door open. Добренько ёсць. І кварцавыя дзверы мы такім чынам можам адкрыць. Да і нічога ты не бачыў. Вот тут слепыя. Я на максимальной складанасці гуляю, калі што, каб вы разумелі. Это все ўплыў флакс. Ну, мне не падабаецца насамрэч яшчэ флакс як вораг, ну типу як злодзей нейкі. Тое, што ёсць нейкая штука як кварц, якая па сутнасці як бурштын, але яны гэта працягнулі, у той жа момант я кажу, типу, ты гуляеш у другую частку, і калі скончыш другую частку, ты не чакаеш ніякага флакса, нічога такога, ты чакаеш палітычных разборак. Ось, які даволі цікава было назіраць. І ты думаў, вось зараз, карацей, жара панясецца, нас толькі ўсё апошні момант нас прырвалі. Давай, орк. Становіся на пазіцыю, каб я мог з тобой паразмаўляць. Вось, але гэта нічога няма. Оп. Вось мне зараз цікава будзе, калі мы зламалі скрипт, і карацей мы з шэфам не можам паразмаўляць. Вось будзе ачмурэна, калі мы засофтлочымся ў гульні пад самы канец. Таму што я не маю ніякіх захаванняў, акрамя аўтазахаванняў. Вось гэта будзе проста жэсць. А, не, вось. Дзякуй Богу. Now we can proceed. Follow us, Styx. All right, then. Let's see where this leads. Be careful. The human invasion destabilized the quartz stone and twisted the local creatures. Most of our clan was wiped out by a swarm of roaches. Came out of nowhere. You're our only chance to end this slaughter
and the chaos it unleashed. We'll try to stabilize the quartz. To make your path easier, climb up there and stay alive. I'll do my best, Chief. Добре. Пробуємо позбавити їх від нестабільного кварцу. Так. Я скажу, гэта калі у гэтым канкрэтна стелс-экшане забіць на стелс, то гэта простая гульня становіцца. Так, вось там нам патрэбна. Ёсць нейкі больш хуткі шлях. Спрабаваць праз справа, можна паспрабаваць па прамой. Па прамой. Давайте по прамой. Я бачу хотя бы шлях праз лева, я бачу плюс-мінус шлях, але там ён быццам бы раптоўна абрываецца. Захаванне ў мяне ёсць, давайте паспрабуем. Паляцелі. My old friend. Look at you. Seems like you never aged. As for me, well, I still cherish the time spent studying you, even if it led me here. But I don't regret a thing, old friend. Гэта мировое дрэва? Гэта мировое дрэва на тэрыторыю оркаў. Можа быць, за гэтым... ну хутчэй за ўсё людзі за гэтым і лезуць, вось каб да гэтага дрэва дабрацца. Таму яны і вычышчаюць іх усіх. Вось гэта дрэва, якое даследаваў Стыкскарібу малым. Вось зараз нечаканае кавалак лору, якім я мог скіпнуць, таму што тут ёсць варыянты, як абысці па-іншаму. Нечаканы кавалак лору, які рэальна, ну, тыпу, цікавы. Такое адчуванне, што рэальна проста скіпнута была большая частка гульні, і ўвесь сюжэт напіхалі ў пачатак і самы канец. Яшчэ адно, ну, іх некалькі. Міравых дрэваў было некалькі, і гэта ўзгадвалася ў першай частцы. Проста нават у другой гэта адчувалася трошкі дзіўна, таму што ўсе пачалі казаць, быццам бы так, быццам бы больш няма ніякіх дрэваў, акрамя таго, якой знішчыў Стыкс у пачатку. І гэта было дзіўна. Ну, яно быццам бы не супадала з рэальнасцю. Мяне другая частка гэтым трошкі выбівала. Я такі, я, можа, нешта не зразумеў? Яно ўсё ж такі адно ці іх два? Ну, тыпу, разбярыцеся, калі ласка. Don't look down. Цікава. Такое месца, дзе павінны быць жукі, але жукоў няма. Прям зроблено пад іх. І вось він кварц. There, finally. That wasn't so bad after all. Come on. Roaches everywhere. Better get the hell out of here. Fast. Quartz is done. Let's get to Akinosh. А Акінаш пры чым? Зараз для мяне гэта дзіўна. They're crawling everywhere. When the hell is this gonna stop? Gotta find a safe spot to land. Now. Яны паўсюль. Бяспечнае месца, яны ж сюды не могуць забрацца. I really need to find a way out of here. These glowing mushrooms. They're keeping the roaches at bay. Might follow them and see where they lead.
Як наш сам розвалився, само дерево засохло. Ну так, так, так. Давай шукати оправдання. Та мелкі жуки бояться тільки ось цих грибов. Я не більше, остатні вони просто пожирають усе у великій кількості. А, трошки погриз для мене. Уж грызут я на меня. Не то, как шмат вариантов, куда нам выбираться. Упс. Давайте настану тогда. Куда я могу отправиться? Отсюда. Ну только коли униз знову. Там, где я был уже. Грибочков там не бачно, так? Може реально туди ось наверх поспробувати? Я не ведаю, я роблю нечто. Я не упевнений, що мені сюди. На гэта было відавочна, які мой шлях, а зараз ні. Я не вельмі розумію, що я роблю. Блін. Я не ведаю, за що ти там зачепився, але дякую тобі велике. Так. А что это за такая ось хрень? Нека бессенсовная. Fuck this. Goblins aren't meant to fly. І куди мені... І куди мені? Ось куди? Бачите, там до холєри жучков, так? А, може би там поверху потрібно було пробиратися, я не зрозумів. Давайте спробуємо пролетіти. Знову ж ось сюди. І повторим. Я зараз не вельми... Я трошки... Я розумію прикладно... Ну, нам не указано, в яку кропку нам забиратися. Так, амаль сажали нас. Ну, гриби криху ось сюди уверх ростуть, будь би, так? Ось тут їх бачно. А, ну ось, по грибах далі ось є. Quartz in hand, guts intact. Those Добро. roaches need to step up their game. Так. Зрабілі куди нам? Усё, выбирацца адсюда. Я не ведаю, навошта ў кінаш. Яны, калі прагаворвалі місію, яны... Што? У самым пачатку, калі была кат-сцэна, я, можа, блин, настолькі неуважліва глядзеў гэтую кат-сцэну. Што гэта зараз было? Ладно. Are you all right? We cannot overlook what you did today, Goblin. В сенсі. Hey, listen. It couldn't be helped, you know? Blame the flux. You risked your life to protect our sanctuary. You have saved the lives of every orc seeking refuge here. We shamans and Turquoise Dawn as a whole are in your debt. We've had our share of disagreements, child. But I have never known you to be delusional. If you truly believe the ritual can be completed, I trust your judgment. In the name of Turquoise Dawn, I make this vow to Mother Earth. We will help you protect her creations, however we can, whatever the price may be. This vow may never be broken. Speak now, or be forever binded.
Gotta love peer pressure. Ты и меня... А, не, я думал, меня нават телепортнуло яшчэ куды-небудзь. Ты самым... Вось, пашлі кацаны, якія хоць штосьці значаць. Просто ўжо пазнавата. За плячыма ўжо 20 гадзін гульні, у якіх мы рабілі толькі што, збіралі кварц. Што мы зараз робім? Мы збіраем кварц. Ну, разумееце, я не скончу гэта паўтараць, а гэта праблема. Типу, геймплей не адпавядае таму, як памерам. Колькасць сюжэта не адпавядае памерам таго, што памерам узроўняў і неабходнасці рабіць адно і тое ж. Ну, не. І я бачу, колькі сіл было пакладзена ў гэтыя самыя ва ўзроўні, якія былі зроблены, і мне прям шкада гэтых намаганняў, якія можна лепей было б перанакіраваць у тыя ж катсцэны і дыялогі. Яны катсцэны дорага робяцца, так? Геймплейныя механікі ўзроўні, вось такі геймдызайн, ну типу ўзроўняў, ён складаны, яны прям складаны, ён патрабуе шмат намаганняў і шмат этапаў. Катсцэны лічацца даволі дарагой прыгодай, ну типу ты павінен шмат чаго рабіць. Вось, ну уже, калі б яны просто панарабілі уставак гэтых самых намаляваных, гэта было бы танней і прасцей, і можна іх распіхаць больш зручна, не абавязкова там улічваць дызайн лакацыі, каб не багала ў катсцэнах. Ну, то бок там дадатковыя яшчэ расходы, якія сыходзяць. Можна было бы ўсё абысці. Лепей бы яны зрабілі рэальна частку катсцэн, як у першай частцы. Частку. Не абавязкова ўсе. Можна было бы эпічныя штукі паказваць, расказваць. Ну, то бок не абавязкова іх гэта ўсё рабіць на рухавіку гульні. Мне падаецца, просто замахнуліся на гэта і лепей падскарацілі бы лакацыі за гэты кошт. Ну, левел-дызайнеры прям моя павага. І яны ў першай і другой частцы маніякі былі просто нечакана для такой таннай гульні, такая прапрацоўка ўзроўняў. Але тут перакос занадта моцны. Занадта моцны. Нарэчы, мае гэтыя пазбіраныя амулетікі, усе гэтыя. Іх вы бачыце колькі. Я гэта падзабіў іх збіраць цалкам. Так, добра. Можа яшчэ тут бурштын час ад часу рэспіцца, не? Не будзе мне зараз, не? Не будзе, пайшлі адсюль. Не вось сюды. І зараз вяртанне ў вежу Акінаш. Першую частку. Nothing worth reporting. Styx? You brought the runes? Yeah, took them back. Should mess up the warriors' little conquest plans. Thanks for that, but... But what? Feels deeper than just a power grab. If they can't win with runes, they'll find another way. So, what do we do? Stick together. Then... we figure out the rest. Your call. Не, ніхто нічога не жадае са мной паразмаўляць абсалютна. Хаця гэта наша, типу, апошняе, як вы бачыце, усе сабраліся ў адным пакоі, гэта наша фінальнае завяршэнне. Гэта апошняя фінальная фаза прыгоды, таму адразае доступ да ўсіх іншых лакацый. Канец гісторыі. Дызайн оркаў, увогуле, дызайн людзей асаблівы, Акінаш асабліва вылучаецца, тэрыторыя оркаў, захопленыя тэрыторыі оркаў. Ну, вось гэта ўсё, яно ўсё працуе файна. Ну, тут прэтэнзій няма. We don't have much time left. When can we land? Я бы з фільтрамі яшчэ пагуляўся. Таму што фільтры месцамі трошкі такія змазваюць колеры, якія маглі быць значна больш пыльныя занадта фільтры месцамі. А была гісторыя? Гісторыя як бы ёсць. Просто што, як вы бачыце, вы зараз нечаканы паварот. Інквізіцыя нашай ворагі ўсё ж такі будзе ў канцы, так? Окей, добра. Гэта не гледзячы на тое, што ў Акінашы знаходзяцца цёмныя эльфы. Do we have a choice? No!
При гэтым я не зусім разумею, які наш канфлікт зараз з інквізіцыяй, таму што Джефруа, інквізітар, уже ўсё павінен быць. Вось чаму яны нас канкрэтна перад Акінашам спрабуюць спыніць, мы спрабуем просто яны нас ловяць просто таму што ловяць. Ну вось такое прыкладна. У іх няма ніякай суперматывацыі у інквізітараў, каб прям за намі паляваць. Альбо я не ўлавіў, у чым іх канфлікт, як тады. Вітаю, Вячеславіч. Ну, палепей, чым учора, але мы зараз літаральна скончым апошняя місія, якая павінна скончваць гісторыю. I'll repair the ship the best I can. You go save the world. То бок зараз у канфлікце не зусім зразумела, чаму інквізіцыя нам спрабуе перашкодзіць. Яны, канешне, на нас палююць, разлаваны і вось гэта ўсё, але апошні момант, калі яны былі разлаваны, нам у нас быў твар разлаванасці, гэта Джефруа, якога няма ўжо. May Mother Earth watch over us. Let's hope not. She won't like what she'll see. Вітаю, Команлайнів. Вітаночки. All right. I can't turn back now. Зараз каротка ідэя. Мы, як орк, які мае ў сябе вялікую, па сутнасці, стаў істотай бурштына за сваіх эксперыментаў, мы паспрабуем... Так, зараз. That's a hell of a shield for one world tree. Зараз. Those inquisitor dipshits really went all in. А чаму інквізітары абараняюць дрэва? Three flux streams are feeding it from all over Akana. Я не разумею, чаму інквізітары канкрэтна гэта робяць. Shut this thing off. У чым план інквізітараў? Дайце камому там Люцик хренью страдае. Келебрымбара не далі зарамансіць шмат чаго. Стыкс прапушчаныя магчымасці. Вось такая трэця частка, правільная назва трэцяй часткі. Калі хтосьці сачыў за сюжэтам лепей за мяне, кажыце, блин, у мяне зноў захрас, я яшчэ ў орка у мяне захрас прадпрагляд. Прадпрагляд стрымоў бясконца вырубаецца. Бясконца вырубаецца. Просто спыняецца, ставіцца на паузу. Ну, то бок я не ведаю, пачаму Twitch, дзякуй табе вялікі. Ён пачаў гэта рабіць вось з гэтага тыдня. Вось, не ведаю чаму. Прям не разумею. Давайте Ctrl F5 можа на старонцы зраблю, можа гэта паможа, не ведаю. Чамусь ён так робіць. Дык вось, калі хтосьці змог, я прапусціў нейкую фразу, таму што тут можна сюжэт увесь прапусціць за адной фразай. Якога хрэна робяць інквізітары тут? Тыпу, па-першае, што яны тут робяць і чаму яны бароняць дрэва міравое? Яны пакрылі яго ў бар'еры, зробленыя з флакса. Можа, імі камандуе флакс, але Джефруа, які, па ідэі, тыпу, захоплены флаксам персонаж, быў забіты пры нас. Альбо я неуважліва тую катсцэну глядзеў, калі яго забівалі. Яму ж перарэзалі горла. Калі Джефруа мёртвы, то у іх павінен быць іншы лідар, альбо Джефруа ўсё яшчэ імі кіруе, і таму ён праз яго ўсё яшчэ камандуе флакс, гэта інквізіцыя стала, па сутнасці, марыянеткай флакс. Я не разумею. Ну, тыпу... Ага. Показалі бы мне Джефруа яшчэ раз. Тыпу, ну, я не ведаю. Нагадалі бы, што ён ёсць. А то ён быў забіты, пасля гэтага не з'яўляўся. Ну, што за хрень? Блин. Што, адкуль? О, жухна. No, not higher. Там балісты. Там гобліны. Можна нават туди залезти. Ну, мы внутрь не трапим, пакуль не разберемся з балістами. Не з балістами, а каталізаторами. Так, стикс, заграз. Я пропустила праз працу, а сама не дайшла до гэтага. Рэгана, калі ты разберешься на сваім праходжанні, вы запомніш дэталі, таму што я думаю, што гэта якраз таки за маю, не можа быць, не за маю неуважлівасць альбо раздражнёнасць, ну вось такое.
Я не магу патлумачыць, як так я мог прапусціць штосьці прям важнае. Альбо гэтага чагосьці не было, альбо я быў недастаткова уважлівы. О, грыбы, якія весяць у паветры. Типу растуць. Выглядае як бак. Реально як выглядае як бак, быццам бы я з іншага боку сцяны гляджу на гэта ўсё. Shit. This damn ballista's a pain. Should have destroyed it before heading to the library. I can always backtrack. Блін. То бок гэтай балісты можна было знішчаць на караблях. Каб мне ў апошняй місіі было прасцей. That's a hell of a shield for one world Ён зараз прагаварыў такую фразу, типу, перад тым як накіроўвацца ў бібліятэку, я мог бы іх знішчыць. Хаця, можа быць, нічога гэтага рабіць і нельга, я просто, ён просто сказаў. Я не думаю, што гульня насамрэч запамінае, дзе што зламаў. Там бах. Ну, до речі, зараз я знову його покажу. Не, завтра виходить Death Stranding 2 на ПК. Місяця на 2 я усё. Я розумію, окей. Ні. 0 осудження, максимум порозуміння. Глядите, ви бачите? Тут стіна быццам бы павінна быць. Хаця не, може бути, воно реально просто ўсё вісіць у паветры. Яны просто так крывавата раскінулі вось конкретно гэтай грыбы, бо яно адчуваецца, быццам бы тут стенка павінна быць. This damn ballista's a pain. Should have destroyed it before heading to the library. I can always backtrack, smash it, and make my life a little easier getting to the catalyst. Ну, можем вернуться реально и поспробовать вынести. Я просто настреливаю зараз. Але яна не може стрелять униз. Ну, я на фізичную гэта не здольна. Не, я упаду? Я упаду. Там цікаво, як прийдеться ходити. Ну, короче, поспробуємо обійти зараз, помрем. Не подимає? Не подимає, десь. Ні, слухай, Стикс, помри, кай ласка. Мені простіше буде просто пробігтися ще раз. Альбо давайте по справа бок. Dipshits really went all in. Looks like 3 flux streams are feeding it for all over Akanash. Just need to reach those catalysts and shut this thing off. Нікого нема? Нікого нема. Тільки пара гоблінів напереді. Hey, easy with that ballista. Looks like one of those shield beams comes from that damn airship. Figures. Getting up there won't be a walk in the park. Ballistas. Lovely. I better find some cover. Оп. Блин, знаете, ты стреляешь тут. Отшмурела. Клятая баллиста. Отчепись. All right. I'm close to that Zeppelin now. Looks like I'll have to cross that damn bridge if I want a shot at the airship. Unless I find a way up and take the aerial route, of course. Давайте попробуем у лоб, а там поглядим. Оп. Мелкие выбухаючие хреньки.
ж не можаш паўсюль страляць-то. Халера. Каб я ведаў, я бы гэтым караблям усё выносіў. Адчапіцеся ад мяне. Усё, ёсць, пазбавіўся. Так, дайце-ка момант. Будзе вам хаця бы адна супакойваючая рэч, пакуль я тут стрэсую. Будуць вам коцікі. Адзінае, што, можа быць, не буду, таму што даўно прыладу не запускаў, у меня, можа быць, праблемы ёсць якія. Там темновато, конечно, трошки будзе, там у бачку. Нормально, добро. Зараз я вам поставлю. Пу-пу-пу-пу-пум, где оно? Мой захоп. А где он? Ось оно. Во. Там темненько, але бачно явушки. Там лежить фрейшка. Будзе вам справа знизу. Давайте, може, я трошки перенесу куди-небудь. Сюди, злева зверху, тут, звичайно, нічого не відбувається. Давно вам просто не закидывал. Дякую, жонце нагадала. Насамрэч, яны час часу кладуцца, я просто, ну, яны кладуцца не каля мяне, я не заўважаю, а мне патрэбна устаць за кампа і тыпу пайсці праверыць, дзе яны там. Каб знайсці. Так, там ахоўнік. Ты куды ходзіш? Ходзіць паглядзець на гэтую хрень. Добра. Так падалося. Вось я шукаў прадмет, які можна злямзіць. Может быть, давайте слева снизу я поставим. Хотя... One catalyst down. That shield's already cracking. Two more. Так, минус один слой щита. На жаль, інквізітараў нельга розум кантраляваць, я бы гэта і зрабіў. That's sweet, but sorry. I'm not dying just yet. Gonna have to take a rain check on that one. They must be here somewhere. Nothing there. Wait, what was that? Nothing here. Так подалося. Probably nothing. Я ждаю саботировать это самое, альбо хотя бы, может быть, вынести гэтых, и нормально будет. Ахоўнікаў. Это была одна, а она только одна и есть тут баллиста, так? Ну, лепей саботировать, конечно. Давайте пяску ему кинем. Так, оп. Подалося. Ой, иди нахрен. Ладно. Так, я могу еще один корабель вынести им, я думаю. Так, на гэтым караблі мне патрэбна пазбавіцца ад яшчэ адной балісты, можа нават двух, я не ведаю. Баліста наперадзе, добра. О, ён вырашыў праверыць, што там наперадзе. Не-не-не, отшапіться. Так, они там шукають мене паучиль. Нехай провіряють усё. Я вип'ю покуль зелья здоров'я. Пясочок не працуе удало.
на жаль. Не так, як хацелася б. Супакоіцеся? Не? Не, не вельмі. Next time, your mom. Stop! Come on. I know you're there. Hey! Яны ўсё яшчэ не супакоююцца. Што канкрэтна яны шукаюць? Ну, типу, я разумею, што мяне, а просто якое месца яны шукаюць, я нават не разумею, яны просто неяк рандомна вырушацца. О, блин, небачнасць моя была ўключана. Вы сюды пойдзеце? I'll get you next time. Усё, яны праверылі гэтае месца, добра. Па ідэі, яны павінны забіць зараз. Мне толькі было бы файна вынесці таго чала наперадзе. У не ёсць арбалетныя болты? Так, ёсць арбалетныя болты. Вось так? They must still be around. І ўсё. І нахрен валім адсюль. Яны ўсё роўна вельмі хуценька забіць на тое, што ў іх адзін чал знік. Я спадзяюся, што забойства чала на балісце гэта якраз таки дастаткова для таго, каб яны адчапіліся ад мяне. Так, дзесь тут быў пад'ём, так? Вось он. Вось он, гэты пад'ём. Ой, ой, зачапіўся. Ён прям высока вядзе. Там вось той промень. Саботировать обожукна. Откуда ты стреляешь-то? А? Где он? Тут же нема корабля. Там просто 10 баллистов находится, так? О, блин. Божухна, божухна. Ніколі столькі скляночек со здоровьем не робил. Не пил, докладно. Божухна, божухна. Так. Откуда стреляют-то? То есть прямо слева оттуда? Мне по наближению какое. Бинокль. Ай-яй-яй-яй. Все, сховались. Тут я на меня не зауважить. Інквізітори зайняли усю локацію, яку раніше займали темні ельфи. Які наступствы, што ў нас з цёмнымі эльфамі, нічога не вядома. Просто мінус цёмныя эльфы. Мы забылі пра тое, што цёмныя эльфы былі, і гэта была асноўная гісторыя ў гэтым самым, у папярэдняй частцы. Падалося табе. Ой, не ідзі ты правяраць, а? Адчапіся. Паглядзі ды спакойся. Спокойно, все добро. Зовсім незуважно до його підбираємося. Мне цікаво, я могу його прям винести одразу, ці ні, гэта немагчыма. Оп. Усё. Позбавились от гэтага. Вось он мой стелс. Уи. Нахрен ён пайшоў. Оп. Так падалося. Яны нават, мне падаецца, не зрабілі ім анімацыю пошука ўнізе, то бок раней яны у вакне штосьці было, яны вылазяць прямо галавою, ну, сунуцца ў акно, каб праверыць гэта. Падаецца, яны гэта прыбралі. На The Curse of the Monkey Island адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Гэта павінна абараніць гэтую гульню яшчэ на паўгады.
О, у мяне прагляд зноў зламаўся. Як звычайна, нічога новага. Апошнія 3 дні гэта просто кожны дзень адбываецца. Просто регулярна. Мне падаецца, гэта прям так павінна працаваць зараз. Вітаю, Мета Ігоря, вітанки. Ой, не кажется мне, что он зараз зайдет сюда. У-у-у, не зайшов. О, дакладна, гэта быў пакой, у якім збіраліся цёмныя эльфы, але ён стаў раптоўна неважным абсалютна. Тое, што яны тут збіраліся, не збіраліся. Пусты пакойнікі нават ледзь прапрацаваны. Нягледзячы на тое, што стык заўсёды быў серыяй такой малабюджэтнай, так, ніколі ў іх бюджэтаў не было, але гэтая частка адчуваецца найбольш малабюджэтнай. Hey, do you see that goblin? See which one? There are goblins all over. Учора твоя трансляцыя аж моцна лагала, регулярна прарывалася на секунду чыста ружовым экранам. Сур'ёзна? Такое яшчэ адбывалася учора. Божук, ну вось за гэтага у меня рэальна мяне зараз парве просто. Таму што мне падаецца, вось у мяне дропит фреймс 0.2. У мяне прарываецца прагляд мой. Я нічога не змяніў, абсалютна нічога не змянілася. Я не ведаю, у чым праблема. Я адразу кажу, я хрен яго ведаю. Раздражняе толькі. Калі у вас, хоць у каго-небудзь праблемы хоць якія, абавязкова кажыце. Я першы абавязкова кажыце стрімерам, што ў іх ёсць тэхнічная праблема. Абавязкова першае, што вы робіце. Ну можете, конечно, хутенька праверыць, што на вашым баку, гэта не на вашым баку, але потым абавязкова кажыце стрімеру. Таму што, блин, калі такая хрень, ну мне патрэбна за гэта нешта рабіць. Ну тыпу, а калі я не ведаю, я ж нічога не зраблю. Ось, я ж не здольны, як бы, паўсюль быць. А ў мяне прадпрагляд ламаецца па 3-й дзень, прадпрагляд стабільна ламаецца. Ён просто абрываецца. Это зацэнзурыліся мае эмоцыі. Ну так. Хаця я думаю, учора бы у мяне просто я прям бы не вытрымаў бы і стрым бы вырубіў на гэтым моманце, калі бы мне такое сказалі. Потому што я ўжо неяк не ў стабільным быў стане эмацыйным. А, я мог схаваць тут труп. Ну ладно. Я зараз хутенька гляджу, што у нас там адбываецца. На Return to Moray адпраўляецца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Ён там стаіць, давайте яго пачакаем. Я жадаю яго скрасці, у яго ёсць на баку шклянка здароўя, і нам не спатрэбіцца. Саботируем спочатку вось эту хрень. Просто на усялякі. Вось гэтая музычка, дарэчы, яна грае, калі мяне заўважылі. То бок, можа быць, дзесьці нейкія ворагі мяне шукаюць зараз. Просто яна забагала. Ой, не шукай мяне тут, калі ласка. Ой, давайте вось так. А чаму я не могу перайсці ў не... А, ну так, я не могу перайсці ў небачнасць, таму што зламаная гэтая. Ой, не шукай тут. А, чаму рэна?
Де мене заховало? I saw him from afar. Then he just vanished. Абсолютно у інше місце мене заховало. Я навіть не на підходах мене заховало. That's sweet, but sorry. I'm not dying just yet. Gonna have to take a rain check on that one. Давайте його чим-небудь клоном. A goblin! Die, you monster! One less to worry. Ай-яй-яй-яй-яй. Лухта нейкая. I saw him from afar. Then he just vanished. Then you'd better find him and bring him down with that ballista. That's sweet, but sorry. I'm not dying just yet. Gonna have to take a rain check. Нас навіть не заховало, коли ми почистили на гэтым кораблі балісту. То бок ні ніяких захаванняў, чат. Паўтараемся па новай. Я магу сабе зрабіць яшчэ одну стралу? Не магу. Няма ресурсаў. Чакаю гэтага чала тут, а забіваю яго адсюль. Таму што папярэдні раз я на яго цела вельмі моцна адрэагавалі. І ўсё. Ось на наш падыход. Оп. Адразу сюды. Там усё паадламалі. Па нам могуць адкрыць агонь у любы момант. Мы гэта скіпаем. Знову повторюємо гэты наш приколдес. Таму што мы ведаем, што ён працуе. О-оу. Цудоўна, мы зараз будзем поўнасцю паўтараць гэты сегмент. I saw him from afar. Then he just vanished. Then you'd better That's sweet, but sorry. I'm not Я dying. адчуваю сябе як на спідранах, які не плануюцца як спідраны. Ну, типу, вось такое. Я просто, типу, паўтараю одно і тое ж, пакуль не атрымаецца. Толькі на спідранах ты ўжо палічыў усе штукі, якія ў цябе ёсць. У цябе ёсць план канкрэтны, які ты збіраешся выконваць. А тут у мяне яго няма, то бок я не ведаю, што я збіраюся рабіць. Можна нават не хаваць цела. Што пофіг. For me, you shouldn't have. Тут таксама можна нічога не хаваць.
Давайте спробуємо трошки інший підход зараз. Я спробую трошки унизі полізти. Тобто камаль так же само, як зараз, тільки по-іншому. Hunting down a talking goblin's bad enough. No need to add those things to the mix. Я спробую зробити ось так. На версії нікого нема. Але я можу одночасово і скрозь гэтую браму пройсці, і гэта саме. І адчыніць яе просто напросто. Вось там. Может быть, гэта будзе прасцей. Можа быць. Зараз толькі гэты чал няхай адыдзе. Так, тут прасцей. Ну, типу, менш рызыкаў. Аўтазахаванне непрадказальна. Так, яны абсалютна не... Яны працуюць на ключавых кропках сюжэтных. Вось зараз цікавы момант, так? Вось гэтыя трое стаяць, яны зафіксаваныя. Яны не пайдуць нікуды, пакуль я не трыгерну іх размову. Так? Каб трыгернуць іх размову, я павінен абысці іх знізу. Гэтай херні вы не чакалі. Так. Так, зараз можна, в прынцыпе, вось так праскочыць. Вось зараз ён трыгернецца. Вось першы пайшоў зараз. Зараз, калі я праскачу міма яго, трыгернецца другі. Вось зараз ён трыгернецца, бачыце? Вось зараз трыгернецца іх размова. The one moving like a damn shadow and picking off our guys. The clever one. Oh, stop it. You're gonna make me blush. Ось, бачите? Ось зараз яны працуюць, так? Адзінае, што захавання ў мяне няма. І калі я зараз памылку зраблю, так, ён будуе... ён яго пачынаецца анімацыя, ён будуе, тыпу, яшчэ адну. Так? Куды ён яшчэ будзе хадзіць? Вось там. Ну, карацей, я магу яго там, у прынцыпе, забіць ціханька. І мне патрэбна будзе вылавіць момант. Просто я не ждаю спаліцца. Оп. Да бочкі падыходзіць. Добра, ну, карацей, чакаем просто удалага моманту. Опаньки, схавалі цела. Я просто могу, мне патрэбна саботировать гэтую балісту. Пожадана саботировать балісту. Але мне падаецца, на балісту яны триггеряцца. Зараз ён пойдзе назад. Балісту яны триггеряцца, а на вось гэтую хрэнь у цэнтры не. Таму мы зробім у адваротным парадку. Раз. Подбираем тело. Ховаем тело. Оп. Ён ідзе назад. Мы зараз саботируем тое, што па сюжэту супер важна для іх. Вось гэты шчыт, які яны трымаюць. І ўсё яшчэ не разумею, чаму яны яго трымаюць і навошта ім... Калі ім камандуе Флакс, то у мяне пытанняў няма. Калі гэта не Флакс, то якога хрена ўвогуле? Я думаў, я разрываў сувязь інквізітараў з Флакс увогуле. Вось мы саботируем гэта. Раз. Саботируем балісту. І улетаем адсюль. Захаванне адбылося, дарэчы. Просто улетаем адсюль. Пофіг на тое, што яны там думаюць сабе, што яны там сабе жадаюць. Просто улечу. І на іншым баку саботирую там самалёт гэты іх. Дырыжабль. Зараз прылечу з гэтага боку. Нешто сабе прадказальнік. Ну, майстар. Не просто так же. Стрымлер вось гэта ўсё. Суперздольнасці. Really? Me? You sure Ё-моё. best target, pal? Geoffroy's right there. A loud, smug, power-drunk bad guy. Much better candidate, if you ask me.
Это повітря тут зовсім низько подимає, що ли? А, я високо подимаю, просто що я на краєшок зачепився тільки. Ну, жуки там зловятся, да и хрен за ними. Пофиг на жуков. Ну, стикс. Так. Мы это саботируем. А того так само позбавимся зараз. А, там их трое. Ну ладно, это по складании. Там просто не за того, что я могу подойти и запустить триггер некие, мы просто кинем его тут. Ну, на контриммерсивности, так. Тобто я уже просто гляджу на это на то, что... Оп. Это двое. Мне потрібно на той корабель. Ось той корабель пожадано позбавиться ад його балісти. Гэта двое. Як ад іх позбавиться? Питання яшчэ. Пам-пам-пам. Яны абодва просто звычайныя чэлы. А, нормально, нормально. Вось, мы зараз зачапілі триггер, і адзін пайшоў у гэты самы у дозор. І гэта тое, што нам было патрэбна. Ось так. Потому что калі ён падыдзе тут ён лёгкая цель. Мінус яшчэ адзін, і тут таго просто на ўсялякі. Я быў занадта голосны, так? Я пакінуў гобліна зараз сабе клона, просто каб я яго забіў і успакоіўся. Рэчы, неблагі план для адхода, і можна было бы ім карыстацца і раней, але, як вы бачыце, гэта працуе ў агрэсіўным праходжанні такім, ведаеце, тыпу ўжо калі пофіг абсалютна ўсё. Оп, ляці туды. Упс. Я магу тут зачапіцца? Калі ласка. Знову хутчэй ўсё прыйдзецца триггернуть. Geoffroy was right about its potential. I see that now. With Geoffroy leading us, once Styx is out of the way, we'll reach new heights. Yeah, sorry to disappoint you, pals. Ага, вось яны прагаворваюць Джофруа, галоўны інквізітар, ён усё яшчэ лідуе імі. Вось гэта было прям вельмі важна мне для паразумення таго, што адбываецца. Але раней гэтага гульня мне не казала. Так, саботировали баллисту. Пошли отсюда. Нехай злуюцца, колькі паждаюць. Калі балісты няма, і гэта ўсё не пагроза. Потому что тут вельмі небяспечнае месца было бы з балістай. Блин. Давай, по новой. Так. Обложок, наложок, на. Колькі яйку усяго. Можна где-нибудь бяспечна так зайсці до вас? Ці не? Ці гэта не варыянт? О, я думаю, гэты момант бы мне крыві папіў.
Так, ось той чел. Я могу його. Оп. О, блин, это его не забиваю. Так злуя. Ладно, яго там жуки заели. І ён разлаваўся. І наступіў на яйкі, якія яго забілі. Цудоўна. Ён мне пачысціў дарогу, мне зараз прасцей вылезці. То бок ён не усмактваўся ў флакс. Не, ён тыпу стаў часткай флакса, просто я думаў, што яго забіў гэты наш Джарак. Ён жа яму горла перарэзаў. Ну, можа быць, калі ты ўжо пад кантролем флакс, цябе так проста не забіць. Як ворагі ідэнтыфікуюць гоблінаў, калі іх не існуе, яны думаюць, што ён гоблін. Яны думаюць, што гобліны гэта гобліны, гобліны гэта не гобліны. Гобліны гэта клоны Стыкса, а Стыкс гэта орк. Or it could be my fault if I'm dumb enough not to watch where I'm stepping here. Вось у чым розніца. То бок, ну, оркаў не існуе, ой, гэта гоблінаў не існуе, але шмат хто лічыць, што яны існуюць. Хаця гэта памылка. Гэта нармальная памылка для гэтага сусвета. No, not higher. What was... A goblin! А можна было, і там нейкі пад'ём быў на паветра. Зараз мяне загрузяць увогуле, хутчэй за ўсё на апошнім месцы, дзе я сабатіраваў. Так? Бачыце, як мяне адкідвае? Ачмураць просто. У сэнсе ты страляеш. Ты пошукна. Таму што я забіў... Як яна страляе? І тут жа няма чалавека. Іх абавязкова патрэбна сабатировать, інакш яны страляюць без людзей. Карацей, абавязкова трэба сабатировать. Я магчыма дзесьці зрабіў памылку з таго, што не сабатироваў. То бок толькі забіў чалавека, які на ахове стаіць, і ўсё. Калісьці ў гэтым сусвеце існавалі спраўдныя гобліны. Зараз. Ён... як же душна. Ладно, будзем эксперыментаваць. Карацей, гэты... Так, вось там зверху, по-моему, не караскаўся. Ось так. І можна даляцець туди ось сюди. Ми достаємо. Обов'язково ламать. Тому що інакше срака буде. Давай. Оп. Тому що інакше балісти без нікого будуть стріляти. Ачмурена, так? Вони автоматично, люди так для приколдеса їх поставлені, просто для пригожування. Так, ось тригернули. Можем, до речі, пропустити гэтых астатніх. Мы просто заб'ем одного тут поблизу і того далекого не будем кранать. Хрен за ним. Просто потому что час экономить. О, у яго шкляночка была. Можно было и не забивать для шкляночки. Зараз придется дочекаться, коли он размовляем. Geoffroy was right about its potential. I see that now. With Geoffroy leading us, once Styx is out of the way, we'll reach new heights. Yeah, sorry to disappoint you, pals, but that's not happening.
there. Ладно, хрен за ним, ресурс не забираем, просто улетаем. Я хотел просто забрать ресурсы, але коли я буду за усіма ресурсами спиняться, які мені насамрэч потрібні, я буду яшчэ більше часу губляти. Ось так ось зараз було б прям довго. Угу. Оп, не трималося. Глядіться зараз, що ми зробимо. Ми кинемо пісочок, який нічого не коштує. Ось на гэтага чела. Яму не сподобається, він сюди побіжить. І гэта його заб'є. Ось так. Чекаємо зараз, покуль жука дійде. Хоча жука можна, в принципі, забити. Оп, не отрималося. Yes, I can see where I'm going, even with the mask. Spare me the lecture. Or it could be my fault if I'm dumb enough not to watch where I'm stepping here. Давайте здоровяка гэтага паспрабуем прыбіць. Ось таким чином. Кляночкой. Серйозно, гэта не спрацуе на яго? Вось зараз працавала. Ён павінен памерці. Калі ён не памрэ, я не ведаю нават. Так. Цудоўна. Don't look down. Вы не будете ни об чым размаўляць? Гэта дзіўна. Вы там стаіце спецыяльна для размоў. Іх триггер дзесьці ў іншым месцы знаходзіцца. Для размовы. Каб запусціць іх размову, трэба нешта іншае зрабіць. Шклянкі ў мяне няма, таму я магу, у прынцыпе, толькі ў небачнасці пракрасціся. Вось так. Оп. Here, a goblin. An intruder. An intruder. Someone go search there. Quickly. Давайте у небачнасці побудем пакуль. Просто повисим, покуль они не успокоятся. Хотя тут недалеко уже. Яны павінны размаўляць аб чымсьці, але ў іх дыялогі альбо не прапісаны, альбо триггеры зламаліся, ну нешта такое. Калі ўсе квазі-гобліны клоны Стыкса, то яны ўсе на адзін твар? Так, яны ўсе на адзін твар. Абсолютно аднолькавыя. Ну, акрамя тых траўм, якія яны атрымалі пасля таго, як яны былі раскланіраваны і размеркаваліся па ўсяму сусвету. А з гэтага моманту прайшло ўжо, можа, гадоў не ведаю колькі. Ну, тыпу, можа, дзесяткі гадоў прайшлі. Яны нават пачалі мутаваць самі па сабе. Ну, тыпу, яны ад таго, што ўпітваюць розную хрэнь у сябе, яны пачалі па-рознаму мутаваць. Так што там ёсць розныя цікавыя эфекты, напрыклад, выбухаючыя стыксы, ну, тыпу, клоны. Не выбухаючыя клоны. О! Небачныя клоны, ну, мы такое ўжо пабачылі, карацей, розныя. Зараз захаванне адбудзецца. Оп, апошняя штука. Ну всё. Дакладна. Я узгадаў, там у плане была такая фраза пракідвалася. Карацей, але я не зразумеў, ці дакладна гэта меўся на ўвазе гобліна і не стаў казаць гэтага, таму што падумаў, што, блін, я нейкую херню зразумеў. Ён збіраецца зрабіць ідэальнага свайго клона, яшчэ аднаго ідэальнага клона. То бок, па сутнасці, гэты стык збіраецца самазабіцца, але перарадзіцца ў ідэальным клоне, як ён зрабіў у першай частцы. Вось. То бок, па сутнасці, вось такім чынам. Замкнуць увесь кварц унутры гэтага цела і даць гэтаму целу памерці, каб пазбавіцца ад кварцу. Maybe I'll even earn myself a nice little burnout once this flux mess is out of my system. Так, ось оно мировое древо.
Локація реальна з першої частки, як воно було. А от фінального боса, бос фінальний буде. У їх нема короткого терміну життя? Ні, нема. Супротивлення, яке було увесь цей час, десь на небачному фоні, зараз змагається з Інквізицією. What do you hope to accomplish, Styx? From Mother Earth all things are born, and to her all will return, even you. Yeah, I think this conversation's gone on long enough. Do your worst. А ось і Джефруа, який повністю під контролем Флакс зараз. У них нема короткого терміну життя. Так, стиксові успоміни ёсць, може бути, мелкі, але яны не ідэальныя клоны. Не ідэальныя клоны амаль без мозгоў. Размаўляць яны не могуць. Ну, вы паглядзіце, кінематограф раптоўна пачаўся. Реально увесь бюджет ушел на самый початок, самый конец гульні, у центрі просто нічого амаль нема. Ладно, не бюджет, а сюжет. Ён нават не збіраецца сваім целом змагацца, ён просто клонаў у нас стварае. Ну так копіі такіх ось прывітных. Это конец, так, гэта павінна быць канцоўка. Так. Реально паўтарэнне босс-батла з першай часткі. Прям 1 у 1. Перамагчы Джофра. А я павінен конкретно з ім змагацца? Мне падаецца, музычка нават з першай часткі ўзята. Так, давайте бурштын вып'ем. Just the kick I needed. Просто я не ведаю, што яны могуць мне зрабіць. Ну ось. У першай частцы гэта бойка была складаная. Блин. Ай. Злетело кіраванне. І ствараць сваіх клонаў таксама не могуць? Могуць. Да пэўных меж, я так разумею. Дэталяў я табе не падкажу, таму што яны нам не вельмі... нам не гэта ніколі гэта дакладна не тлумачылася. Але клоны, яны як бы дакладна пладзяцца, гэта можна сказаць дакладна. Тры удары і я мёртвы. То бок усе лічаць, што гобліны гэта такія нізенькія, дурненькія зялёныя істоты, а Стыкс такі унікальны разумнікі. Так, яны так і лічаць. Па сутнасці, памылка ў тым, што яны думаюць, што Стыкс гэта унікальны размаўляючы гоблін. Яны не разумеюць, што ўсе гобліны гэта па сутнасці клоны Стыкса, якія проста недастаткова добрыя клоны.
То бок памылка па сутнасці эксперымента. І ўсё гэта адбылося ў першай частцы. Гэта спойлеры да першай часткі, зараз поўнасцю тое, што расказваю. Мы зараз па сутнасці робім канцоўку першай часткі. Мы ў тым жа самым месцы і бойка падобная нават. Вось. Там я дэталяў важных не ачмурэць. Я там дэталяў важных не дарасказваю, але першую частку я вельмі раю. Першая частка кайфовая, прям ачмурэнная. І сюжэтная, і па падзеях, то бок, ну, і па геймплею яна добра зробленая. Так яна ўсё яшчэ тыпу танная. Мне можа быць стрэламі проста скарыстацца. Давайте. Ось так. Каб сэкономіць бурштуна. Давай. Ты не павінен быў дацягнуцца. Ніяк не павінен быў. Ну ніяк. Адчапіся. Ты пошухна. Навошта рабіць ухіленне, якое не ухіляе? Давайте выпьем здоровье. Да, а зараз ты думаешь, что чому ухиление не працуе? Что так хрень? Яно просто не актывуецца. А гэта приквел? Не, гэта пасля, гэта ўжо тыпу, ну сюжэтная яна прям трэця частка. То бок яна па ідзе у гэтым самым. Блин. Я не побачыў просто нават удара. Карацей, гэта самае. Гэта рэальна прям сюжэтна трэця частка. Яна паўтарае храналагічна, яны ўсе ідуць у адным парадку. Няма нейкіх таймскіпаў, скокаў. Ось таго чэла апошняга зараз мы зробім. Оп. Скануем бурштуна, потому што можа быць ён яшчэ спатрэбіцца. Ось баночку, скляночку са здароўем мы вып'ем зараз. Може у мяне ёсць? Давайте, ось. Оп. Міна табе. Ну, стикс. Ёсць. Ну. Ухиление. Я натискал только одну кнопку. Ухиление. Что за хрень? Давайте собі ще один стрел з арбалета зробимо. Давай. Давай, забивайся. Опа, конец. You cannot succeed. We are inevitable. Shut up, you oversized piece of quartz. Need some help?
Inevitable! Ну что, повторение першей частки. Робимо те ж саме. О, блін, як обздаємо древно. Ось, де це було дивно, що він просто увійшов у його. І він, по сутності, тут же і народив, по-моєму, ідеального клона першого. На A-Lady отправляється 1000. Дякую, Ріки. He's here. He's all right. It worked! It really worked! Don't act so surprised. This experiment was a complete and total success, with just the bare minimum of casualties. Can you walk? Sure. Come on, let's get out of here. So, am I the big hero or what? Depends for whom. But you did okay. На Шигадарі ще 500 відправляється. Дякую, Ріки. Jarek, what's wrong? The Inquisition won't let this stand. Who are they going to blame? The orcs. With Priest Geoffroy gone, all the Inquisition knows is that they launched an attack on Akanash, encountered orc resistance and met a violent defeat. The humans will go to war for this. We got work to do then. Опаньки, я ще живий. And then? What happened? Come on. I'm here, aren't I? Obviously, it went all right. It's not the point. It's about suspension of disbelief. Wrap it up, Styx. They've got things to do. Ah, all right, all right. What was left of Priest Geoffroy collapsed to the floor immediately. I guess his body took a second to realize his mind was gone. After the explosion of their prize and settlement, the Inquisition ran off the battlefield as fast as they could. They'd tell you it was a strategic retreat, but it sure didn't look that way. After that, we had a proper celebration. We had a grand old time. Well, apart from Heladrin. You should have seen... Ahem. You should have seen how distinguished and noble and not at all drunk she was. Amazing stuff. After that, Jasper decided it was time to head home and got a very warm welcome back. Many tears were shed, and they're now married to the heir to the throne of Forebear's Fury. Irving has put together a new crew and still works with us occasionally. He looks pretty content, but deep down, I'm sure he misses us. Reassured that the world wasn't ending anytime soon, the Bloodjaws and the Turquoise Dawn clan took their leave. Ren left with them, and she's been working on archiving everything related to the Flux ever since. You know, in case it ever shows up again.
Jarak just comes and goes as he pleases. But we're used to it at this point. Who knows? He may be here at this very moment. Harlow needs help organizing our reserves. I don't need to tell you what will happen if you throw up on anything. Yes, Captain. Right away, Captain. I have a job for you, if you're interested. What's in it for us? I think you'll like this one. По-моему, крывавай далоні гэта была сімваль Карнаж, ну, рызні групоўкі, якая якраз таки займалась тым, што забівала па сутнасці гоблінаў, палявала на арміі, ну, орды гоблінаў, якія былі паўсюль. Але я зараз не памыляюся. Цікава просто, чаму чырвоная лапа гэтая. Вось, таму што, тыпу, я павінен быў яе пазнаць, але я не памятаю. Я не памятаю. Меркаванне, карацей. Канцоўка неблагая, але праблема ў тым, што да гэтай канцоўкі не бачна, як ідзе гісторыя. Вось. Не хапае прям выкінуты шмат саме развіццё персанажаў, размовы з вось гэтай камандай, як скалацілася тыпу іх супраціўленне, там нейкія вось тыпу дэталі. Нават у канчатковай сцэне не хапала, каб ён, ведаеце, што было бы круто у Цёмнае братства, так, Skyrim раптоўна там The Elder Scrolls увесь падцягнуўся. Было бы круто, калі б яны такія, ну, вам патрэбна дапамога, яны выходзяць там поле боя, ведаеце, прям рэальна вайна такая жорсткая. І вось туды выходзіць, карацей, стыкс. Такі, типу, стыкс для цябе ёсць праца, так? Вось гэта было бы цікава. Вось, таму што занадта размыта, типу, не кліфхенгер нават такі прям не атрымаўся да канца, так? У цэнтры не хапае гісторыі развіцця персанажаў і як мы да гэтага прыйшлі. Вось, стыкс, па сутнасці, перарадзіўся ў гэтай частцы, гэта круты момант сюжэтна, візуальна слабаваты, так, я не ведаю, ну, тое, што ён просто упаў у гэтую штуку, нават у катсцэнках вось гэтых слайдах, якія былі ў першай частцы, гэта было эпік, калі мільёны там гоблінаў пачынаюць просто пладзіцца ў гіганцкай колькасці і разваліваюць усю вежу. Вось гэта было круто. Ну, вось. А мы маем, ну, па сутнасці такое, то бок яны, ну, мне па адчуваннях, мне падаецца, яны прадзяўбаліся канкрэтна просто з самім гэтым самым, просто з тым, як пабудаваць гісторыю на аснове таго, што тых узроўняў, якія яны зрабілі. То бок узроўні яны зрабілі, шмат бюджэта на гэта шло, я бачу, колькі да халеры працы было, там прадумаць усе лазейкі вось гэтыя, каб не рабіць абсалютна бессэнсоўныя пакоі, шмат працы, просто гіганцкая, думаю, яны прям зачахлі там рабіць гэта ўсё. І тут, калі ласка, мы маем, ну, не скончаную, як бы, гісторыя, у якой ёсць няма сярэдзіны, ёсць толькі пачатак і канец. І калі скласці пачатак і канец, яны просто адзін да аднаго кладуцца. Тыпу, была такая хрень флакс, мы яе перамаглі. У нас у каманду дадалося 3 чалавекі. То бок, ну, вось заключэнне гісторыі. Сюжэтна развязкі канфліктаў, як бы ёсць у нас унутраныя канфлікты ўнутры гэтай часткі. Цёмныя эльфы, быццам бы гісторыя іх не развязалася. Тыпу, ну, вось такое. Такая вось хрень. Ну, карацей, не дагаварылі, так, не дагаварылі, не хапіла вось, тыпу, паразмаўляць. Гэта і стыкса мала, тыпу, стыкса мала, супер, яго няблага, ён ўсё каментуе, як каментаваў раней у першы час, у пачатку гульні першыя 2 гадзіны, і апошнія 2 гадзіны там, ну, ён пачынае каментаваць штукі. І саркастычна такое, о, па тыпу, дзякую вялікі за то, што мяне называюць разумнікі гоблінам, там, ну, вось такое. Ён з'яўляецца, стык з'яўляецца ў пачатку і ў канцы, у цэнтры яго ёсць толькі ў маленькіх момантах катсцэн і даволі бессэнсоўных размоў з флакс. То бок, ну, размовы з флакс ёсць, але яны былі бы філерам такім, так, калі бы былі яшчэ іншыя катсцэн, то бок штосьці, што рэальна адбываецца. Большасць частак таго, што рэальна важна ў падзеях гульні, яны расказваюцца, а не паказваюцца абсалютна. Вось яны расказваюцца, і пры гэтым не тое, каб табе паўтараюць там некалькі разоў і там складваюць табе ў нейкую, што вось гэта важна і вось гэта важна. Не, табе накідваюць, тыпу, вось сказ вось гэтага, сказ вось гэтага, а ёсць катсцэна, якая не нясе ніякай нагрузкі. Флэшбэкаў не хапіла. Ну, флэшбэк быў адзін.
Адзін флешбэк на маладога Стыкса, калі ён праходзіў рытуал шаманаў. Гэта круто. Гэта круты момант. Вось. Хаця зроблена ён так слабенька. То бок сюжэтна ён круты і як бы для развіцця сусвета і самого Стыкса ён круты. Ведаеце, што цікава яшчэ? Самае цікавае. Гэта тое, што ў канцы Стыкс сказаў адну вельмі крутую фразу, якая па ідэі бы ачмурэнна працавала бы, калі бы да гэтага шло і адчувалася, як Стыкс да гэтага прагрэсуе. Калі Халідрін у канцы сказала, што у мяне ёсць для цябе праца, Стыкс спытаў не, ён нават падкрэсліў, што нам з гэтага. Дарэчы, Стыкс на фоне там узровень ёсць, ён загружаны, і таму Стыкс там проста стаіць і нават каментуе. Гэта самае, ну, таксама нават тытры недапрацаваныя. Нават тытры недапрацаваныя. Гэта не так, як звычайна тытры круцяцца. Вось, давайте ў галоўнае меню пойдзем, там што тут сэнса няма. І я зараз, там мне камеру альбо сел телефон, либо што, зараз пойду праверу, што з камерай. Зараз момант і скончу думку сваю. Так, сеў телефончик, я зараз не ведаю, дзе ў мяне пауэрбанк, трэба яго шукаць, таму я, можа, просто адключу пакуль. Вось. Думку скончу, можа, потым пайду пашукаю яшчэ телефон, таму што у нас ёсць яшчэ гадзінка, можам спакойна, ну, не гадзінка, можа, хвілін 40-50, можам спакойна пасядзець. Ну, вось, што-небудзь іншае пагуляем. І якая думка ў мяне? Мы можам... ну, так, і атрымліваецца, ў цэнтры як бы не хапае гісторыі, і вось гэтая фраза, што у чым нашая выгада? То бок Стыкс з свайго абсалютна эгоістычнага, дзе цэнтр усяго сусвету Стыкс, ён перайшоў у рэжым для мяне важна, што яшчэ ў маіх сяброў, ну, тыпу, што ў маёй каманды, як мінімум. Вось, толькі для гэтага не было ніякай падставы, ні разважання, ні падзеі нейкай, якая магла бы яго змяніць. Ён проста гэта ў канцы сказаў. Гэта не працуючая гісторыя. Як бы гісторыя, яна не прапрацаваная, яна не працуе як гісторыя. Вось. Кавалкі гісторыі ёсць, цалкам гісторыі няма. Гэта выдраныя сказы з гісторыі. Вось якое адчуванне. Стыкс там сказаў нешта пра Бордом, ён не задаволены тваімі высновамі. Так. Не, насамрэч гэта аўтаматычная фраза, калі ты доўга стаіш на месцы. Вось, давайте-ка што-небудзь пагуляем яшчэ. Чтобы могли мы такого запустить. Можем... блин, что мне такого трапить? Что мы можем за 40-50 хвилин нечто потыркать? Так. Ну, Hardspace Shipbreaker такая... Гэта 3-4 смены мы можем поспеть зарабить и поразважать что-нибудь, обмерковать. Можем что-нибудь іншае. Divinity Original Sin? Не, маловато. 40-50 хвилин маловато на Divinity Original Sin. Трэба нешта такое. Нешта іншае. Пам-пам-пам-пам. Касынку. Не. Давайте. Што-небудзь тое, што не патрабуе глыбокага гэтага нейкага паглыблення, можа нейкія ўзроўні. Ёсць... Блин, я нават не ведаю. Так. Ну, насамрэч, у меня з бліжэйшага... Давайте косматіру я патыркаю караблі свае. Касмічныя. Так. Дэмку якую? Калі ёсць прапанова дэмкі, я не вельмі жадаю Псай-Про тыркаць, не жадаю вельмі хорараў, альбо штосьці, што мяне прям будзе клапаціць, але можа вы, калі у вас прапановыя, накидваеце. Я пакуль запускаю касматіры, гэта вось будаванне караблёў, там стральба, так. Я пакрыху там свой карабель усё паляпшаю, Мьёльнір гэты, і дызайн стаў лепей, стаў эфектыўней, пакуль яшчэ не хапае, я думаю, яго просто трэба, ну, яшчэ ёсць што дапрацаваць у яго. Ён усё яшчэ ў гэтай сістэме слаба дае рады, але дызайн ужо палепшаны значна лепш, чым быў. Так. Про парсючка. Что за про парсючка?
Так, там я уже змяніў. Я просто могу змяніць меркаванне сваё. Спакойна можем пераключыцца на штосьці іншае. Але я прымаю прапановы, таму што я амаль уже запусціў касмацір, я рэальна яго уже запусціў нават. Запускаецца. Таму што па выглядзе касмацір не вельмі зайшоў прям на стріме. Я ўключаў яго. Ось, але пачыліць, патупіць, кайфовая гульня. Сядзіш сабе дызайнікі робіш, нейкія, штосьці атрымліваецца. Што у нас на чацвер? У нас на чацвер, як жа ж яна называецца? Боже, хто вылетела? Античембер у нас на чацвер. Дарэчы, каманда пераможцаў ўсё яшчэ працуе. Так што, калі цікава, заўсёды можна ў каманды спытаць. Оу, якая удала. Мне падаецца, гэта я ўжо адразу не перажываю. Тут набор мелкіх караблёў, якія кожную па асобку я магу спакойна вынесці, але іх там занадта шмат. Давайце-ка я загружуся на штосьці раней. Можа, хуткае захаванне якое. Гэта. Так. Я не памятаю, што я рабіў. Давайте тут ёсць нейкая лакацыя. Давайте ў яе заляцім і паспрабуем пазмагацца. Мы ў лакацыі, якая складаней для нашага карабля, для тых, хто не знаём з гэтай гульнёй. Гэта называецца касматір. Мы займаемся тым, што будуем сабе карабель і любога дызайна, які вам падабаецца. У вас двумерная прастора, у якой вы можете пабудаваць, як пажадаеце свой карабель, сваю канструкцыю. Я па сутнасці асноўны геймплей гэта якраз такі спрабаваць свае дызайны, эксперыментаваць, і вось гэты момант эксперыменту і навучання якраз такі асноўна як бы цэнтр геймплея гульні. Вы вучыцеся рабіць, як вам падабаецца, глядзіце, што лепей, што горш па гэтых самых па вашых канструкцыях, якія вы робіце. Вось, і гэтым як бы і займаецеся. Дызайн карабля полностью ўплывае на тое, як ён лётае, як ён будзе эфектыўны ў бойцы. У мяне па сутнасці пабудавана такая вось Т-абразная як бы сістэма, у якой наперад вынесены все стволы і ўся абарона. Ззаду мяне могуць вельмі лёгка не ў лоб вынесці. Adorable Adventures. Ну-ка, давай паглядзім. Мне падаецца, я ўпершыню чую. Adorable Adventures. Ага, гэта прапорцючка. Слухайте, а давайте я поставлю на запампоўку. Зараз. Яна запампуецца хутенька, але мы пару боек у касматіры пасядзім. Зараз загружаецца. Так. Пасля апошняга разу я трохі перабудаваў дызайн. Што гэта? Што гэта за гук? Свіст такі быў. У мяне ў вухе ў адным. Я ніколі... Гэта не гульня, дакладна. Дзіўна. Пра моцна такі свіст. Вось, гэта мелкі кукурудзік уже загрузіўся, калі што. Так, давайте-ка. Я ўзмацніў сістэму сваю, я там прапрацаваў свой рейлган. Вось он у лепшым стане зараз. Дадаў трохі рухавікоў больш моцных наперад, каб мы тармазілі больш эфектыўна, калі сустракаемся з ворагам, мы маглі здаваць назад, таму што нас часта падлаўліваюць на тым, што можа быць нават варта ўвогуле дадаць больш рухавікоў наперадзе. Тыпу, каб мы рэальна адлеталі вось тут, вось, можа быць, парачку бахнуць. Вось. Ну ладно. Добра, это ўжо мы запаволіваемся. Зараз хуткасць X1. І ён улетае ў нашу зону. Я зараз запаволіваю. X на 2. Запаволімся нормально. У яго цэлая батарэя звычайных стволоў і ёсць штукі, якія здымаюць шчыты. Мы можам альбо заняцца тым, што зняць... можа быць, мне падаецца, мы можам ляснуць прям у рэактар адразу. Давайте вось так. Пайшла зарадка рейлгана. Рейлган стаў мацней, ён даўжэй і зараз на овердрайве, правильно же я кажу? Я не клушу. Так, на овердрайве зараз рейлган, і я дадаў яшчэ спецыяльную сістэму адвадзіць цяпло. Мы таксама з гэтых ракеты нават робім, цеплавыя. Рейлган пайшоў. Праз асноўны шчыт яму амаль разнёс яго. Мы зараз паспрабуем вынесці адно з ядзер як мага хутчэй, а там паглядзім. Плюс у нас ёсць кулямёт яшчэ, вось гэтая штука.
А не, вось яна. Чейнган, які ўсё хутчэй і хутчэй пачынае страляць, чым даўжэй мы працягваем бойку. Раскраілі, я збіраюся дабрацца да аднаго з ядзеру яго. Рейлган разбіў цэнтральную штуку і амаль выбіў шчыт цэнтральны поўнасцю ў ноль. Так. Мае асноўныя галоўныя шчыты яшчэ пакуль пад нармальным стане трымаюцца, але надоўга іх не хопіць. У яго даволі моцная агнявая моц. Ну, высокая агнявая моц. Так, адрэзалі правы бок яму карабля ўвогуле наскрозь. Давайте шчыт у цэнтры вынесем. Вось гэты. Каб ён яго рейлганом поўнасцю прабілі цэнтральны шчыт і яшчэ цэнтральную частку. Ёсць. Давайте левы бок пробуем. Асноўныя шчыты ў нас вынесены зараз, ён зараз пачынае агонь ужо ўнутр нашага карабля, нам разнясе перад. Але мы, можа быць, раней яго знішчым, чым ён нас. Можа быць. Рейлган у нас усё яшчэ працуе, ён зараджаецца яшчэ снарад. Зараз пойдзе. Прабіў дакладна наскрозь. Палова карабля ўжо адвалілася проста ў яго. Так. Ёсць. А калі паўнавартасны на стрым па касматір? Не ведаю, няма такога плану пакуль. Пакуль дакладна ў асноўных планах гэта наступны тыдзень, дарэчы, у нас арганізацыйна скончыўся стыкс, таму у нас арганізацыйная новая штука. Блин, давайте мы вось так зробім. Павыносім ім мелкія ствалы, таму што выносіць нам па краху. Блин, нам разнясуць перад, падаецца. Трэба выносіць яму ствалы гэтыя, бо кабзда інакш там будзе. Што наконт нашай... блин, не вынесе, не вынесе. Пакуль цэнтр трымаецца. Блин, шчыты гэтыя клятыя. Ён паспеў іх падняць. Я специально на запаволеным режиме, зараз у напружаны момант. Карацей, стыкс, з-за таго, што скончыўся стыкс, наступнае, што мы будзем рабіць? Наступныя пару тыдняў, можа быць нават 3, будзе выключна па рулетцы. Кожны раз, калі на рулетцы у нас будзе круціцца гульня і перамагаць, мы таксама будзем прыбіраць штосьці знізу, таму калі вы жадаеце абараніць нейкія гульні ўнізе, якія не ўнізе, важна, у нас выкідваюцца са спіса гульні, за які не галасавалі больш, чым паўгады. Так што спіс гэта можа быць дзіўным. Там, канешне, зараз, па-моему, дамінуюць гульні, якія за 1000, просто таму, што у нас іх шмат, так? Давайте зараз сам увяду. Низ. Каманда, так? Калі паглядзець, у нас 1000 на Workers and Resources, Soviet Republic. Это першая гульня, якая вылеціць хутчэй за ўсё заўтра, калі хтосьці яе не абароніць. Oxygen Not Included таксама 1000, Dota 1000, то бок гэта шмат гулень, якія за які па паўгады ўжо не галасавалі, так? Вось. Lucky Tower Ultimate 1220. Ну вось, далей пайшлі ўжо гульні не за 1000. Астатнія гульні за 1000 яны ў бяспецы, таму што яны былі прагаласаваны, ну, не так адносна недаўна, так? І у нас будуць вылятаць за тыя, за каго не прагаласавалі даўно. Балы, якія на іх знаходзяцца, яны будуць размяркоўвацца па рэшце спіса. Сістэму тлумачыць я асабіста не буду, там, ну, я магу патлумачыць, але яна гучыць складана, насамрэч яна даволі проста. Яна спрабуе максімальна захаваць пункты людзям, якія гэтыя пункты аддалі. Калі не атрымліваецца захаваць гэтыя пункты, яна проста раскідвае кудысьці ў спіс, гэтыя пункты не поўнасцю знікаюць, яны могуць дапамагчы нейкай іншай гульне прасунуцца наперад. Паўгады, так. За гэтыя гульні не галасавалі паўгады. Вылятаюць толькі такія гульні, якія на якія за якія чалавек галасаваў хаця бы паўгады назад, яны яшчэ ў бяспецы. То бок 5 месяцаў назад чалавек прагаласаваў і больш не прасоўвалася гульня, яна яшчэ ў бяспецы. Вось. Калі гульні вылятаюць, там нават пішацца ў днях, колькі дзён за гэтай гульні не галасавалі. Некаторыя ёсць па 400 дзён, па 500 дзён, то бок, ну, гэта... І гэта літаральна проста максімум, за які я магу паглядзець, таму што я тады не паляпшаў, не запісваў дату, калі было зроблена галасаванне. Вось. І мы на бліжэйшыя 2 тыдні будзем рабіць стрымы па рулетках. Пры гэтым будзем таксама на кожны раз, калі будзем абіраць новую гульню на наступны дзень, будзем абіраць, якая гульня, ну, гульня будзе, адна будзе гульня вылятаць якраз такі з гэтых аутсайдераў, скажем так, тых, якія не прасоўваліся ўжо даўно.
Блин, мне падаецца агневой моцы не хопіць. Так. Реально ўжо пашкоджанне занадта высокі. У нас амаль няма чым страляць. У нас застаўся толькі луч гэтыя лазерныя. Давайте пашкодзім тое, што можам пашкодзіць, знізім яму агневую моц. Як можам, як мага больш. Таму што лазер гэта дастаткова моцны, але шчыты ён не любіць. Так, што ў нас па рейлгану? Рейлган зараджаецца. Пайшоў рейлган. Бачна, як запаўняецца яго прамая лінія гэтая. Зараз яшчэ стрэл. Рейлган пайшоў у цэнтральную частку і вынес яму яшчэ турэль. Падаецца, так? Так, мінус турэль. Ёсць. Што там засталося ўжо пасля стрэла рейлгана? Нічога амаль не засталося. Засталася адна турэль у яго. Я магу вырубіць гэта хаця бы шчыт. Яго там здароўя ніколькі амаль не засталося. Просто зараз яны перазарадзяць гэты шчыт, і мне зноў будзе агонь па мне ісці. Воу, чейнган пайшоў па новай. Так, чейнган працуе на поўную. Зараз яшчэ рейлган стрэльнуў. Ачмурэнна. Зараз мы гэтыя шчыты поўнасцю пазнішаем. Раз, і просто пойдзем па ланцужку шчытоў. Каб ён не падымаў іх далей, таму што яны, па сутнасці, адзінае, што абараняюць яго. Сканцэнтраваны агонь на гэты. Я спецыяльна за паволеным рэжыме зараз страляю, каб сачыць за прагрэсам. Ён не адолее, мне падаецца, ўсё ж такі зараз. Так, мае шчыты пачынаюць адбудоўвацца. Абараняюць рейлган, рейлган пашоў, стрэл і мінус левая частка яшчэ карабля. Мінус тая турэль, якая была, страляла па мне. Цудоўна, мы можам сканцэнтравацца на ядре, у нас 3 ядра у яго было. Другое зараз пойдзе мінус. Яму няма чым бараніцца, па сутнасці. Калі я вынесу гэтае, то можна проста ў дальнія страляць, і мы перамаглі. Я уже забыўся про такі тауэр, што які галасаваў. Дарэчы, Метайгоры, ёсць каманда, з'явілася каманда Маё, і можна паглядзець, за якія гульні і колькі ты нагаласаваў. Калі табе цікава, ты пабачыш спіс гульні, за які ты рэальна галасаваў, і колькі на іх балаў. Гэта кайфово. Шмат новага, шмат новага. Рейлган рыхтуецца да новага стрэлу. Пайшоў стрэл, і мінус ядро, і адвалілася левая частка карабля. Засталося вынесці толькі гэтае ядро, таму што, па сутнасці, у яго камандныя пункты, па-мойму, дзесьці яшчэ застаўся. Камандны пункт у самай задняй частцы карабля ў яго ёсць. Вось. Карабель разышоўся. Цудоўна. Адзінае, што мне падаецца, ён будзе зараз адступаць вось гэтай рэшты, якая ў яго засталася. Ён цікава захаваў у цэнтральнай частцы карабля ўсе рухавікі, яны самі на сябе як бы накіраваныя. Такое магчыма ў дызайне зрабіць. Оп. Я не бачу, куды я стрэльну, але мне падаецца так, гледзячы на новыя аб'екты, я знёс яго. Добра. Пераходзім на хуткасць 1, зараз займаемся ремонтам. У нас пярэдняя частка поўнасцю вынесена, пашкоджаны прызмы, гэта дрэнна. Ремонтуемся. Так, пайшоў ремонт. З рэшты карабля, якая абломкаў, якія атрымаліся, з іх мы ремонтуемся. І частку гэтых рэсурсаў мы сабе яшчэ забяром. Гульні выключна ў парадку таго, колькі ты на іх закінуў. Больш ніякай логікі там няма. І паказваецца роўна столькі пунктаў, колькі ты закінуў. Гэта не тое, колькі гэтых пунктаў на гульні. Я, можа быць, пашырыў... Дарэчы, мы маглі бы зараз узяць і пашырыць яшчэ бота, але мы зараз пойдзем за мелкага курвадзіка гуляць. Дарэчы, там пажар пачаўся ў адной частцы карабля, якую мы адчапілі, ён там зараз загарыць і выбухне проста. Так. Ремонт яшчэ не скончыўся. Яшчэ нейкія часткі. Вось, дызайн у мяне пакуль не ідэальны, слабаваты, я б сказаў, але ёсць над чым працаваць. І зараз, як мінімум, я больш моцныя бойкі вытрымліваю. Так, набоі у нас скончыліся на большасці нашых самых пушак. Зараз генеруем новыя. Давайте адзначым, каб у нас набоі захоўваліся. Вось там яны захоўваюцца, і мне патрэбны набоі бліжэй у гэтай правай частцы карабля, таму што тут ёсць таксама з чаго пастраляць. Таму мы там сховішча для набояў зробім. Цудоўна.
Мне падаецца, яшчэ не ўмацавана дастаткова. Мае агнёвыя эмоцыі менш, чым у некаторых караблёў, яны разносяць мне мой перад значна хутчэй, чым я. Вось, таму, можа быць, трэба нешта з дызайнам яшчэ парабіць. Дадаўся, дарэчы, новы шчыт, вы гэтага не бачылі, там левую частку карабля перабудоўваў, левая частка карабля больш умацавана, больш шчытоў зараз. Вітаю, Лекса, вітаю, дзед Максім. Вітаю ўсіх рэйдараў. Мы зараз па сутнасці дагуліваем, мы прайшлі стыкса сёння, і таму мы зараз гуляем у рознае. Зараз пагуляліся трошкі ў касматір, зараз будзем пераключацца у, як яна называецца, Adventures, Adorable Adventures, пра мелкага курвадзіка, карацей, будзем гісторыю гуляць. Вітаначкі. Яшчэ раз нагадую, на наступным тыдні мы поўнасцю гуляем па рулетцы. То бок, акрамя пятніцы, пятніца захоўваецца на топ-1, як мы звычайна робім. Давайте захаваем. Ідзем касматіра, пойдзем у Adorable Adventures, паспрабуем дэмку. Так. Дэмка. Вітаю, Паладзін, вітаначкі. Наступны тыдзень, я паўтараюся шмат разоў, просто людзі дадаюцца, з'яўляюцца ў чаце, каб усе ведалі. Збываецца, мы прайшлі стыкса, і будзем на наступным тыдні гуляць па рулетцы. Кожны раз, калі у нас будзе хтосьці перамагаць па рулетцы, мы таксама будзем выкідваць нейкую гульню са спіса знізу, і низ у нас улічваецца па часе, то бок гульні, за якія не галасавалі больш за паўгады. Вось гэтыя гульні будуць у першую чаргу прыбірацца, гэта рэальна, па такому прынцыпу. І спачатку мы пачынаем з тых, за якія не галасавалі больш за паўгады, мы бярэм тыя, у якіх менш за ўсё пунктаў, і пакрысе чысцім наш, прычосваем наш спіс па сутнасці. Вось такая ідэя. Такі ў нас план. Заўтра у нас античембер, якая павінна была вылецець заўтра, па сутнасці, яна павінна была вылецець, але яна не вылецела, больш за то яна перамагла, і перамагла, мы будзем у яе гуляць. Яна паспела ў апошні вагон літаральна перад сваім вылетам, што вельмі смешна само па сабе. Добра. Так, зараз я запускаю Adorable Adventures. Ён у мяне ўжо усталяваны. Так. Зараз вам будзе захоп. У яе ёсць геймпад? Ёсць геймпад. Я не упэўнены, ці паказваецца яна вам зараз. Так, падаецца, паказваецца. Экран, вакансыі, тона, якасць высокая, яскравасць нармальная, і так. Мовы, якія ёсць. Англійская, французская, голас французскі, няхай будзе французскі, будуць французскія курвадзікі. Добра, поехали. Поглядим. Vous voilà, venez. Aujourd'hui, je voulais vous parler de quelqu'un de spécial. Son nom est Лекса, Boris. 7, гэта... À la recherche de son frère, Зараз. qui adore tout renifler sur son Я не passage. чакаў, што будзе прамова нейкая ў пачатку. Я пачаў чытаць чат і пачуў, бо на 7 адпраўляецца 2500. 7 гэта гульня? Зараз. Там ёсць, типу, просто она звычайна пішецца па-іншаму. Типу як рымская, так? Ты пра яе гаворка, так? Альбо што гэта? Альбо гэта памылка? Ёсць нейкая гульня 7. Можаш, калі ласка, Лекса, удакладніць, што за гульня? Таму што я не ўпэўнены, якая з таго, што я спрабую штосьці нагугліць, але я рознае атрымліваю. Я не ўпэўнены, што я шукаю. Я спадзяюся, што гэта не проста памылка. Вось. Калі пераможа Don't Starve Together, пагуляеш з дзедам? Ён гатовы. Глядзі, гульні, якія у гэтым самым маюць каап. Вось гэта. На Don't Starve Together. Гэта самы, глядзіце, каб галасаваць, трэба назву гульні ўвесці.
Просто 7 яно не назва гульні. Типу, треба Don't Start Together, зараз я пункти перенесу. Дайте. Так. Глядзіце, якая справа. Усе каапы запіхнутыя, у прынцыпе, ну, глядзіце, трэба падумаць. Каапы просто ў мяне па замаўчанню яны запіхнутыя у гэтым. Каб яны перамагалі толькі у топ-1 абавязкова, таму што каап патрабуюць падрыхтоўкі. Вось, і зараз я, чакайце-ка, я па парадку. Так, апошние наши голосования, апошние пункты, вось оно 7. Зараз перенесу на Don't Starve Together з 7, што выглядала як памылка. Ёсць. Добра, адпраўлена на Don't Starve Together, зараз я спіс абнаўлю яшчэ. Я, звычайна, каапы запіхнуты ўсе у перамогу тыпу на топ-1, таму што яны патрабуюць звычайна падрыхтоўкі, але з Дзедам Максімам у нас перасякаюцца гэтыя самыя. У нас перасякаюцца час гульні, і можна проста абмеркаваць. Таму давайце, ладно, калі такая штука, калі мы улічваем, што Don't Start Together будзе з Дзедам Максімам, так, я не ведаю, павітаўся ці не павітаўся, вітаю Дзед Максім, я толькі зараз побачу паведамленне. То карацей бяром і гэта самае. І давайте карацей, добра, давайте Don't Start Together дадаваць у рулетку, таму што мне менш арганізацыі і па часе не трэба замарочвацца, так? Вось, таму мы можам гэта арганізаваць, калі яна выпадзе, добра? Так і зробім. Так што з гэтага моманту Don't Start Together не выкідваецца з рулеткі, а рулетка дазваляе перамагчы любой гульні проста па верагоднасці, так? Топ-1 у нас заўсёды перамагае. У нас топ-1 гуляецца ў пятніцу, то бок гульня на першым месцы абіраецца, якая на першым месцы ў момант на чацвертым, а 12 па почце. Калі на першым месцы, то яна у яе і гуляе. Вось. Я бачу, адразу паляцела на Don't Start Together. Добра, Don't Start Together тады, калі вылічваем, што з Дзедам Максімам, то тады яна будзе ў рулетцы. Калі ёй пашчасціць, то можа быць яна можа быць нават на наступным тыдні. Я выбачаюся толькі, што можа быць з-за таго, што я буду наступны тыдзень увесь па рулетцы ганяць, так? Там будзе Don't Start Together, але стрым можа быць не на наступны дзень, а там праз дзень, праз 2 дні. Залежыць ад таго, як у Дзеда Максіма ёсць час. Я праверу, ці у нас усё... Я, звычайна, перад такімі стрымамі яшчэ даю дадатковы стрым, на якім я правяраю, ці працуе ўсё. То бок, ну, я не стрым запускаю, я тыпу з чалавекам прысажуся, правяраем, у нас нармальна канекціцца, у нас нармальны гук, я яго адбудоўваю, калі патрэбна. І мы з Дзедам Максімам маглі бы, ну, неяк такі дадатковы падрыхтовачную, там, 20-хвілінную сесію зрабіць, таму гэта не абавязкова на наступны дзень атрымаецца. Адзінае, чым я вас папярэджу. А так наступны тыдзень поўнасцю па рулетцы, акрамя пятніцы. Пятніца у нас застаецца для топ-1, як і раней. Назву трэба пісаць Don't Start Together, капці можна вось так, як хлопцы кідаюць. Там назва, яна зараз, як яна ў спісе справа зверху, так і патрэбна яе закідваць. Зараз, па-мойму, у нас Don't Start Together быў пераназваны Don't Starve Together Cup. Пачакай-ка, так, мы там адзначылі яго як кап. Давайте я яго поўнасцю ўсё пераназаву у Don't Start Together, просто як назву гульні, каб блытаніны не было. Зараз усё зраблю. Зараз, дайте момент. Просто кап, там абмяркоўвалася, што гэта не вельмі патрэбны дадатак. Але зараз я яго ўжо, ў прынцыпе, не прынцыпова. Усё, зараз ён паўсюль называецца Don't Start Together. Вось, іх там было 2, зараз яны аб'ядналіся ў 1. Гэта ўсё адзін цэлы Don't Start Together і лічыцца разам. У спісе каап быў. Ну так, я забыўся, што там прыстаўка каап яшчэ быў. Дзе за Рэганай? Мы яго прыбралі. Ну, тыпу, было абмеркаванне, мы прыбралі яго, пакінулі проста каап, і вось каап, ну, тады было невядома. Звычайна, калі перамагае нейкая гульня на каап, я шукаю людзей, якія згодныя. Вось, шукаю людзей, якія згодныя, якія жадаюць пагуляць, і мы разам, не халера паляцела. Вы так зробіце гэта пятнічным стрымом. На гэта самае, на пятніцу рэальна пераможаце такім чынам яшчэ. Ну, у топе ўвогуле адбываецца, зараз вы вынесеце рэальна яго на самы топ. Ну, рэальна зараз вы на самы топ вынесеце. Што у нас у топе адбываецца?
Cruelty Squad, Bridge Constructor, Don't Start Together на 3-м месцы, чат. Там усяго, типу, 4000, і яно будзе топ-5. Ну, типу, топ-1, вибачаюся. Яна ўжо ў топ-5 знаходзіцца. Ну, зараз яна дакладна быць ужо топ-1. Так, я так разумею, што мы рыхтуемся, што ў пятніцу у нас будзе Don't Start Together, так? Карацей, глядзіце, як працуе. Калі гульня адбіўка, гэту гульню ўсё яшчэ могуць перабіць. Адбіўка, калі канец галасавання адбываецца ў чацвер, а 12 па Польшчы. На маім камп'ютары. Гэта важна, таму што там рассінхрон ёсць у вас, калі вы глядзіце. Дык вось, роўна о 12 па Польшчы скончваецца галасаванне, гэта аўтаматычная сістэма, і яна будзе паказваць таймер да гэтага моманту, адбіваць там гукам яшчэ трохі, што ў нас скончваецца галасаванне. Тая гульня, якая будзе ў гэты момант вось у секунду пэўную, будзе адзначана як топ-1, тая гульня і перамагае, яна адпраўляецца ў лідары, прыбіраецца са спіса поўнасцю, і мы гуляем у яе ў пятніцу. Так скончваецца у нас галасаванне ў чацвер. Вось, таму калі зараз нічога не зменіцца, то гэта і будзе Don't Start Together, альбо хтосьці пераб'е і вылезе на першае месца. Вось такі прыкладна план. Я не ведаю, ці паспеем мы... Зноў жа, я выбачаюся, калі мы не паспеем з дзедам Максімам скантактаваць і падрыхтаваць, так, то, можа быць, гэта адбудзецца не ў пятніцу, а адбудзецца, можа быць, на наступным тыдні ў нейкі дзень. Добра? І я просто ў пятніцу абвяшчу, што ў нас які план, таму што я, ну, такі нюанс, як бы. Я звычайна на каапы, звычайна асабісты просто выдзяляю дзень. Бывае, што ў выходныя ўвогуле, альбо штось такое. Вось. Так што паглядзім. Будзем арыентавацца, добра? То будзем глядзець па сітуацыі. Я тут нічога асабіста вам сказаць не змагу. Так, Барыс. Барыс у нас. Курвадзік Барыс. Нормалдос. Ведаеце, ёсць гульня такая Shelter, там пра рысь, карацей. Пра маці рысь, якая павінна бегаць па тэрыторыі і карміць сваіх маленькіх рысяў, такая даволі ў цікавым маляваным стылі гульня. У мяне яна ёсць, першая частка, там другая, падаецца, выходзіла. Кайфовенькая. Son frère était forcément passé par ici. Heureusement, Boris possède un groin d'une redoutable efficacité. Так, La voici. понюхать. Faible, mais familière. La piste de son А дзе? frère. А дзе пах? В сэнсе, яго брат пахне... А, вось тут, адтуль дзесьці. Пахне братам. Шукаем брата. Француз Борис. Не-не-не, Борис Геннадьевич, не ты. Мы тут Курвадика кличуть Борис. Il suivait gaiement la trace de son frère Gary lorsqu'une odeur puissante et étourdissante le saisit. Et lui fit Его брат perdre sa Гарри. piste. Оп, рослинка некая. L'odeur venait donc de là. Si Boris parvenait à la mémoriser, il pourrait l'ignorer. Так, у сенсі проігнорувати. Так, усё. Трэба... Яму перашкаджае пах раслінак. Вось гэтых. Яму патрэбна нанюхацца гэтых раслінак, каб просто пачаць іх ігнараваць. А парчэк такі самы, як у Far Cry. Недзе там у Інджа у хмызах сядзіць. Так, зараз нас падстрэлюць, блин, нахрен. Давайте не кранайце нашага курвадзіка малога. Так. Опа. Пах. Перебиваю вось туды кудысьці вядзе. Зноў пах Барыса. О, Барыса, блин, перабіла зноў пахам іншым. Где там іншы пах, каб ад яго пазбавіцца? Максімальна лёгка пераключаюцца парчачок, такі, типу, оп, запахла гэтым, і ўсё, я не магу ісці, куды я ішоў, мне перашкаджае пах. Там журнал ё. Аб'ектив, знайсці курвадзіка Гарі. Зразумеў. А вось яшчэ розныя пахі. О, мы на нейкую камеру трапілі. Et voilà.
Boris connaissait bien cette odeur maintenant. Il pouvait désormais l'ignorer Так. pour se concentrer sur d'autres. Ну, а дзе гэта? Можна ігнараваць зараз. Ну, Le што ў мне? centomètre de mon invention capte toutes les odeurs qui flottent dans l'air. Boris est capable d'en ignorer certaines pour se concentrer sur d'autres. Вось. І зараз ми типу пах ігноруємо. Усё, чудово. Ми на камеру тут трапляємо. Кайфи, ось це кайфова фішка. Так. Boris avait Камерники. trouvé de vieilles photos qui lui semblaient familières. S'il trouvait un appareil photo récent, il pourrait les remettre au goût du jour. А, почекайте, що я повинен зробити? Що я нечто пропустив? Панорама, так? А, переставить камеру, каб бачить краєвід. Це так? А що там у краєвіді? Що там бачно? Дерева, рослинка, блін, ну там хрен розбереш, думаю, все подобне, плюс-мінус. Я не бачу, куди йому... А, ось туди потрібно його розгорнути. Оп, камеру взяли. Не подобно. А де я повинен поставити його? Там повинна бути перед їм... Нейкая хрень. Може, з іншого місця потрібно панораму готу зробити? Просто дерево ось тоє, і ось це місце воно тоє. Просто рослинка не та. Сбоку стоит. Там в панораме реально отбивочка есть, рослинка такая характерная, я забыл, как ее называть. О, а ты что такое? Не, это лухтаненькая. Ладно, пошли далее. Витаю, мистер Синкер, витаночки. А где? Там реально на фотце есть это... Может, той рослинки нема уже нигде. Глядите, каратей. На малюнку, на фотце. Бачно одинокое древо. А, не, почекайте, как это наоборот, типу зверху. Ось атуль фотка зроблена. Злева. Идем туди. Як Борис легко переключаюся. Это я так. Ось отсюль, так? Во, ось отсюль фотка зроблена. Так, тільки треба рослинку знайти. Во, ось отсюль фоточка зроблена, та. А? Там понюхать можно штуку. Так. Не тое? Ніжей? Просто рослинка-то тая. І дерево тое. Ну, сенсі get the price. Ну, я ж літерально вось, бачите, вось оно есть. Это яно. Может быть, просто ракурс немножечко, трошки не той, але это доколупываться до мяне. Может, на вот рослинка есть. Усё у кадры есть. Ну, ось такое. Не разумею. Гульня, что ты от меня ждаешь? Я же так зробил. Где мой подарунок? Где моя узнагорода? Про каменчики так само сайт-квест. Добре. Блин, новый пах. Так. О, можно раскопать. Футбольный мячик. Чудовно. Пах брата. А каменчики что? Блин, новый пах. Переключились. Я могу ее взять, а я могу ее в сметницу покласть? Давайте в сметницу покладем. Опа. Merci Boris. Une bonne action par jour, et vous redonnez le sourire à la forêt. Оп. Это не я. Это не я.
Зараз я просто так, тому що цікаво. Що тут у нас? Пустите. Не, ладно. На Chained Echoes відправляється 9500. Дякую велике. Chained Echoes. Слухайте, у нас у списі зараз же там трошки змінилося у топі. Зараз, по-перше, погляджу, що таке Chained Echoes, і по-друге, у нас Cruelty Squad. Я Cruelty Squad не поглядел, гэта у нас магічик перенес на яе, а я не поглядел, что гэта такое. Chained Echoes, добра, подобно на JRPG-шку, подобно, але я не упевнений. Угу, такая довольно позитивная, яскравая. А у нас Cruelty Squad я не поглядел, мне цікаво просто, что за яна, тому що раптовно у нас пересовування пунктів було. Звичайно, такое не роблю, але там хутчей абожукна. Блін, там каратей ще один психодел каратей нам магічик принес. На Half-Life Diffusion 9500 і на Chained Echoes є ще 9500. Дякую велике. Мне падаецца, нават чуў нешта пра гэта саме, пра гэты склад. Пэўна, даўно падаецца нават ужо. Ну, типу, можа, гадоў 5 назад. На 112 оператор отправляется 1000. Дякую велике. Нагадываю, что все ваши пункты просто так никуда не возникают. Яны отправляются у нас. Опа. Чаша жопу. Ну. Вось, карацей, яны у нас просто так никуда не подеваются. Яны у нас обовязково баллы захоўваюцца на гульнях. І у кожнай гульні нават з маленькай колькасцю пунктаў ёсць магчымасць перамагчы. У нас ёсць два моманты, калі перамагаюць гульні. Першы гэта топ-1 у чацвер, як я ўжо тлумачыў. Гэтай гульні перамагаюць у пятніцу. Ну, мы глядзім, во што мы гуляем у пятніцу. Будзем гуляць у пятніцу, і гэта мы глядзім у чацвер а 12. У пятніцу жа, калі мы гуляем ужо ў гэтую абраную гульню, мы круцім рулетку дадаткова і глядзім, што выпадзе. Чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Вось такі прыкладна падыход. І глядзіце, якая штука, што гэта самае, шансы ёсць у любой гульні, таму прасоўваць яе мае сэнс, але яшчэ наступны тыдзень будзе асабісты, таму што асобны, унікальны, ну як унікальны, мы такое робім час ад часу, нават пару тыдняў, 2 альбо 3 тыдні будзе, гэта кожны дзень будзе штосьці са спіса. Штосьці будзе у нас са спіса пераможцаў з таго, што у нас курыцца справа зверху. Гэта значыць, што шмат гулень адтуль зайдуць. Таму мае сэнс закідваць на іх, таму што яны пакраку яны будуць актыўна знікаць. У нас вельмі актыўна будзе рухацца ўсё пачынаючы з панядзелка. Так. Перасячэнне, ага. Зразумеў. Ну, гэта я хутчэй за ўсё ў дэмцы шукаць не буду, там мапа. І можна, я белы блакітны маркер нейкі знайшоў, вось там, можна знайсці ў цэнтры парка нейкі скарб. На 9 Original Sin 2 отправляется 9500, на Death Stranding 2 отправляется цалкам 2000 от Бориса Геннадьевича и от Реганы. Малюнок не забрал. Не, все нормально, это я просто размаўляў пакуль. Уи. Могу на кустик соскочить? Нет? Зараз. Важно. Паркур? Не. Ладно. Так, где там брат? Оп, клеточками пахнет. Шмат клеточек. Я усе их понюхаю. Я так разумею, это рыхтавацца да каапу по Don't Starve Together. Я так разумею, что так. Яго просто імгненна прям просунули моцна. Так. Борис может игнорировать яшчэ один пах, и там можно прям скончить, типу, пронюхать их. Давайте паспрабуем, гэта не складана, яны ўсё тут. Мы ўсё гэтае поле пронюхаем. Вось. Каап, глядзіце, на пятніцу, калі нават пераможа каап, гэта залежыць ад таго, ці атрымаецца ў мяне і дзеда Максіма, ці ўсё ў нас будзе ў парадку, типу, ну, будзе са спалучэннем усё нормально. Па-другое, я ў Don't Starve амаль не гуляў. Ён у мяне ёсць, але я амаль нічога не ведаю. Вы будете глядзець, як я буду вучыцца літаральна гуляць у яе. Вось, я вас папярэджваю адразу, чаго вам чакаць. Не чакайце ад мяне нейкай там прям
Магільчыка бярыце. Калі ў магільчыка раніца вольная, і гэты час ёсць вольны на пятніцу, і мы прямо паспеем усё падрыхтаваць і праверыць адразу ў чацвер увечары, будзе цудоўна, і мы тады ў пятніцу адразу закрыем гэта ўсё. Таму што зараз усе ў чаце мы можам можам разам усе пагуляцца. Тады. Гэта кайфово, просто у мяне ранні слот, і я разумею, што не ўсім ён падыходзіць. Вось, ну, тыпу, жадаючым усіх не падключыць. Я то і маў на ўвазе. Калі ў цябе ёсць магчымасць, я просто не ўпэўнена, што у цябе магчымасць была. Вось, гэта цудоўна. Тады давайте так і зробім. Адзінае, што калі яна пераможа ў чацвер, а я яшчэ не факт, што яна пераможа, то я прапаную, дарэчы, мы можам так-то падрыхтоўку зрабіць і раней. Сёння, на жаль, у мяне часу не будзе, абсалютна. Альбо вельмі позна, каля 12 па Польшчы, я думаю, вам гэта не патрэбна. Вось, магільчыку яшчэ нармальна, дзеду Максіму, я думаю, гэта ну такое сабе. Вось, тады я прапаную ў чацвер увечары мы стрыфануемся, я вас спрабую усіх злавіць, сабяремся ў Дыскордзе, праверым, што гуня працуе, праверым падключэнне, я праверу гук, і ўсё. Мы ж абмяркоўвалі, я ўжо пагаджаўся. Я выбачаюся, я даўно было. Я просто забыўся ўжо. Цудоўна, тады вырашылі. Это калі пераможа, вядома. Калі не пераможа, мы ў любым выпадку можа варта праверыць нам адразу, тады мы будзем гатовыя ў любы момант, калі што. І дамовімся просто на нейкі іншы дзень. Так, а што я тут нюхаю? Я брата шукаю. Де мой брат? Так, ад брата пахне ў іншым месцы. Пачакайце, што з братам? Піць. У нас брат спіць. Але штосьці не так? Ім патрэбна дапамога. І ў Барыса ёсць ідэі. Карэньчык, які дапамагае алянівым брацельнікам. Ага, карэньчык. Добра. Так, мне патрэбна для гэтага карэньчык гэты, вось так. А я магу мэту пераключыць, типу. Хай не гэта, а вось гэта, типу, вось такое. Так, ігнаруем брата. Хаем дзесьці ў ту напрамку пахне ад яго. Не, вось тут дзесьці. Новы пах. Ладно, пераключыліся ўжо, забылі ўжо нахрен. Чым мы займаліся, у нас тут іншая штука пахне. Вось там пахне. А тут ёсць... О, тут бегаць можна. Уи! Але мне тут чопаць туды-сюды больш падабаецца. Оп. Ну, кайфовая чаловая гульня. Падабаецца. Блін, зноў яшчэ адзін такі пах. Добра. Грибами запахло. Божухна. Немагчыма просто спыніцца, ты такі... Ой, тут запахло, і там запахло. І карацей, зразумела, чаму такая просто... Яны не ідуць кудысьці, яны падарожнічаюць па пахах просто. Так, я-то насамрэч карэньчык спецыяльна шукаю. Так, дзе там? Переключыцца на гэтую штуку. Я магу яе канкрэтна абраць, не? Не магу. Так, не магу, гэтыя пахі перабіваюць. Усё перабіваць, не магу нічым займацца, акрамя гэтых пахаў. Грибам попахло. Тут максимальное переключение нейкае адбываецца. Я не магу, пакуль не нанюхаюся, не магу пазбавіцца ад іншых пахаў. То бок яны мне маркер, куды мне патрэбна ісці, яны збіваюць, і мне патрэбна... О, тут вось сюды мы ішлі за гэтым, 3 разы переключыліся. З ДУГ, так. Ён самы. Вось гэта панюхаем. Так. Дзе? Вось сюды. Я думаю, ну, в прынцыпе, у каточкаў прыкладна так мозг і працуе, калі што. Ну, типу, каточак шоу, і такі хоп, уключылася ідэя, і ён просто такі на яе переключыўся. А з катамі, ну, я буду на прыкладзе катоў казаць, таму што, падаецца, насамрэч шмат якіх жывёл і так усе жывуць. Справа ў тым, што... О, каранём пахне тут поблізу.
Вось і карацей шмат якіх жывёл тут гэтым так і жывуць і па сутнасці на каточкаў няма сэнсу там крычаць ім перашкаджаць там ну тыпу забараняць іх патрэбна пераключаць калі каточкі робяць штосьці што вам не падабаецца іх варта пераключыць то бок іх увага даволі лёгка пераключаецца адзінае што зрабіць цікавей не там дзе яны штосьці робяць таму што яны звычайна знаходзяць супер цікавую штуку нейкую вось там мячык на жаль не атрымалася таму што мы баначку гэтую знайшлі. Вось і пераключаць іх атрымліваецца на нейкі больш цікавыя рэчы тыпу штосьці дзесьці больш цікава адбываецца калі вы прям не жадаеце каб штосьці рабілася конечно прасцей падысці і прасагаць ну я разумею мы самі так робім ну тыпу я не кажу вам што тыпу о там зусім гэта неправільна але кату пофіг кот вось вы яго згоніце ён просто вернецца назад калі як толькі калі ты у каго ёсць каты вы гэта заўважылі яны не вельмі ўспрымаюць нейкі там клікі альбо што-небудзь такое яны не ўспрымаюць гэта як праблему адзінае чаму можете такому прывучыць кота гэта баяцца вас гэта адзінае чаму вы гэта навучыце ўсё адзін пах можна ігнараваць і у нас ёсць яшчэ мапа так? У нас ёсць нейкая Rolling Rock гэта нейкае выпрабаванне я так разумею дзесьці паблізу пахне грыбочкам. Грыбочак. Мука, так, напрыклад. І каты яны даволі добра запамінаюць, дзе ім было весела. То бок, калі хаця б адзін раз у нейкім месцы кот знайшоў ім штосьці, і яму было там весела, вы можете забыць, вось гэтага ён не забудзе. Ён запамінае, дзе ў яго былі пазітыўныя эмоцыі. Вось. Вам просто па сутнасці чым варта займацца гэта ну калі ёсць рэсурсы і магчымасць то таму што гэта патрабуе насамрэч асабіста калі кот ужо прызвычаіўся да таго як сусвет вакол яго пабудаваны што ён можа там атрымліваць тое што пажадае перавучваць складаней як бы але ўсё яшчэ магчыма вам прыходзіцца ваяваць за ўвагу кота то бок ну таму што ён будзе пераключацца на любыя рэчы навокал а не на тое што вы жадаеце каб ён пераключаўся вось няма сэнсу вучыць кота сказаць стоп ну тыпу гэта бессэнсоўныя штукі гэта і для сабак таксама рэдка працуе каманды заўсёды павінны казаць не тое што вы жадаеце каб яны не рабілі негатыўная тыпу штука ну тыпу альтэрнатыўная тыпу забараняючыя штукі для жывёлак вельмі складаны гэта вельмі складаны канцэпт сам па сабе вось вы недаацэньваеце наколькі ён складаны насамрэч і мы значна больш зразумела калі вы жадаеце ад іх чагосьці канкрэтна мячык Уй. Вось. Ім значна больш зразумела канцэпт, калі вы кажаце ім, што рабіць. Напрыклад, сесці. Напрыклад, альбо сесці на сваё месца. Катоў можна прывучаць да сваіх месцаў, і каб яны садзіліся на пэўныя на пэўныя штукі як бы садзіліся і там сядзелі, напрыклад. У іх ёсць сваё асабістае месца, на якое яны прысаджваюцца, на яком яны бавяць час, на якім яны пачуваюць. Опа. Данынчык. Опа. А што гэта за такая штука тыпу Canyon Pass? Опа, памыемся. Гэта бег? Это скок? Што у нас яшчэ ёсць? Добра. Ладно, пайшлі адсюль. Вадаспадзікі гэта цудоўна, але нам патрэбна ў іншае месца. Сесці бары сеў. Так. І карацей коцікаў прасцей пераключаць і сабак таксама прасцей пераключаць на штосьці. Вы даеце каманду сядзець, напрыклад. Вы не жадаеце, каб сабака штосьці рабіла, загадайце ёй, што рабіць. Не паспрабуйце прыдумаць ёй складаны канцэпт, тыпу не рабі гэтага. Гэта не працуе. Гэта ўжо чалавечыя канцэпты, якія даволі складаны. Вось. А каты ўвогуле абіраюць, што ім рабіць. Яны абіраюць. О, гэта не вельмі весела. Вось там ты паказаў, вось у цябе там смачнае дзесьці мясам пахла, вось гэта цікавей, чым што-небудзь яшчэ ўвогуле. Каб гэта перабіць, патрэбна прям не халеры сабе ну, такі магніт увагі, каб у іншым месцы быў, гэта прям складана. Мы зараз шукаем
корень для нашого брата Бориса. Йому подобаються такі. Слухайте, там апошняя гэтая штука засталася. Давайте яе ось так пакінем як пах. О, я ж яе уже понюхал. Все? Уи. Блин, мне падаецца, я памылку зрабіў, зараз я... Так, зараз придется обыходить все, так? Мне падаецца, прям великую памылку я зрабіў. О, вы глядите. Где там? Где там пахнет? Уи. А что у нас за, кажется, сюрприз у нас есть? Узнагароды. Excellent. Quel style. Вы глядите. Упрыгожванне на курвадзіка нашага. Ну, милота. Во, на святлей лепей бачно. Что там яшчэ ёсць? Так, это розная. А, вось можна узнагароду гэтага. О, вы паглядзіце на яго, які прыгожы. Так, зараз яшчэ што у нас ёсць. Мячыкі ёсць. Футбольны. А, на яго узнагароду чамусь няма. Добра. Ідзем зноў за каранём. А то я хреню там страдаў і ў выніку з'ехаў уніз, і я хутчэй усё прапусціў тое, што па сюжэце патрэбна. О, каменчыкі. Оп, это не я. О, не. Оп. Во, что ты пропустил? Ёсць. І зараз мы брата разблакуем, каб мы маглі яго знайсці. Корань узялі, дзе наш брат? Брательник наш спячий. Boris donna la racine d'arôme à Gary, qui en croqua un morceau. Gary se sentait beaucoup mieux et était impatient de montrer sa trouvaille à Boris. Le lieu idéal pour aménager une nouvelle tanière pour toute la famille. Глядзячы на час, чат. Файная, цудоўная, расслабляючая гульня. Вось, гэтая дэмка доступна ў стыме. Вось, але, ўсё, конечно, файна, але мне патрэбна бегчы працаваць. На гэтым я буду вас пакідаць. Прыгажосць. Кайфовая такая, лайтовенькая. Вось, я пабегу працаваць. Вам я пажадаю добрага дня. Заўтра у нас античембер, даволі псіхадэлічная інді-гульня ў стылі портала, я бы сказаў нават. Даволі дастаткова псіхадэлічная, яна даволі цікавая, я памятаю, захлёп яе прайшоў, ні халеру ёй не памятаю, абсалютна нічога, акрамя стыля візуальнага. І памятаю, што мне спадабалася вельмі. Яна такая прям прымушае галаву трошкі гэта, ну так, пашкварчаць. Вось, ну тады як мінімум, гэта было, можа, 10 гадоў назад, калі яна там выйшла, у 13-м годзе, 14-м. Вось. Таму у яе мы гуляем заўтра. У пятніцу пакуль невядома, што мы гуляем, але ёсць высокая верагоднасць, што гэта будзе Don't Starve Together. На наступным тыдні нагадваю, што мы гуляем па рулетцы і будзем круціць рулетку кожны дзень і глядзець, што мы будзем гуляць на наступны дзень. Такім чынам будзем, гэта будзе прыкладна працягвацца пару тыдняў. Вось такі прыкладны план. Калі будзе другі тыдзень падходзіць бліжэй да канца, я пагляджу, што ў мяне па грошах увогуле застанецца, бо ёсць верагоднасць, што нічога. Вось, і будзем вырашаць, таму што я не ведаю, што выпадзе, будзем глядзець. Вось, на 2 тыдні мяне можа хопіць, а вось на 3 яшчэ пад пытаннем там паглядаць. Добренька. А на гэтым я вас пакідаю. Я паспрабую вас зараз перадаць далей, калі ў нас хтосьці ёсць. А калі нікога няма, то мы проста на гэтым скончым. Курісу зараз стрыміць, нешта малюе, падаецца. Добра, да яе паляцім зараз. А вам добрага дня. Хто зараз працуе, добра вам папрацаваць. Хто зараз адпачывае, добра вам адпачыць. Пабачымся заўтра на античембер. Да пабачэння. Come on.